пачынаем, калі ласка, даю адмашку, як ты прасіў, і праз, ну, карацей, давай, пачынаем. Прывітанне, паважанае гаспадарства. Зараз мы ўсе знаходзімся ў прамым эфіры. Гэта я абвяшчаю на ўсялякі выпадак для ўсіх прысутных, каб усе разумелі, што ўсё, што адбываецца зараз у рэжыме рэальнага часу, транслюецца у прамым эфіры. Сёння 23 траўня 2024 года. І тое, што вы назіраеце, гэта чарговае пасяджэнне выбарчай камісіі па выбарах у Координаційную раду трэцяга склікання. Я прадстаўлю ўсіх прысутных сёння. Гэта чальцы камісіі ў складзе Ярослав Бекіш, Дмітрый Лазавік, Андрей Таманчук, Альвіна Мінгазова, Хелена Мінская і я, Алена Прыходзька, старшыня камісіі. Таксама сёння на пасяджэнне запрошаныя чальцы выбарчых спісаў ад спіса «Наша справа», лідарка спіса гаспадарыня Роза Турарбекова, і таксама прысутны чалец спісу Владимир Далецкі, таксама у нас прысутнічае лідар спісу «Закон і правапарадак» Александр Азараў, і таксама два сакратара, прадстаўнікі тэхнічнай падтрымкі і тэхнічная падтрымка з боку для трансляцыі, якая забяспечвае нам трансляцыю. Нагадаю, што сакратары і тэхнічная падтрымка правам голасу не валодаюць, права голаса ёсць для прыняцця рашэнняў толькі ў чальцоў камісіі. І я аб'яўляю паседжанне адкрытым і пачну з абвешчання парадку дня. Сёння у нас на парадку дня два пытання. Першае пытанне – гэта выдаленне аднаго з чальцоў спісу «Наша справа» па ўласным жаданні і па ўласным запыце гэтага чальца, але праз гэтае выдаленне спісу пачынае бракаваць гендерныя квоты. І таму мы будзем гэтае пытанне разглядаць вось такім у комплексным паняцці, то бок не проста выдаленне чалавека, якое адбудзецца, ну, што называецца, аўтаматычна, бо гэта жаданне, але і ўсе наступствы гэтага выдалення. І другое пытанне, якое у нас на парадку дня, гэта скаргі, якія паступілі да выбарчай камісіі паводле таго, што 21 траўня увечары адбылася рассылка праз чат-бот «Перамога», і гэта рассылка мела вельмі шырокія рэзанансныя наступствы, і выбарчая камісія атрымала шмат скаргаў і такі досыць сур'ёзны грамадскі запыт, каб гэтае пытанне разглядзець. То вось такое пытанне. Ну і яшчэ, канешне, пытанне аб тым, каб зацвердзіць парадак дня. Вось, паважаныя калегі, з гэтага пачнем. Ці згодны вы з тым, каб зацвердзіць гэты парадак дня? Выказвайцеся, калі ласка, голасам. Так, я згодны. Так, згодна з парадкам дня. Таксама згодна. Таксама згодны. Ну, тады пачнем з разгляду першага пытання. Як я ўжо сказала, у камісію быў накіраваны запыт ад аднаго з чальцоў спісу «Наша справа» аб тым, што чалавек хоча выдаліцца. І так як гэты чалец, чаліні, з'яўляецца жанчынай, то у сувязі з гэтым выдаленнем спісу пачынае бракаваць гендерныя квоты. І вось таму зараз мы з вами павінны разгледзець першае пытанне, гэта задавальніць жаданне чалавека выдаліцца са спісу. А другое пытанне – гэта што рабіць надалей са спісам «Наша справа», якому пачынае бракаваць гендерныя квоты.
І тут спадарства я не ведаю, як правільна зрабіць, таму спытаюсь у вас, калегі, ці мы заслухаем адразу, можа, выступ спадарні Розы Турарбекавай, якую мы для гэтага запрасілі, каб паслухаць яе меркаванне, што яна як лідар спісу думае на гэты конт, альбо мы спачатку з вами абмяркуем і потым дадзім слова спадарні Розе, каб гэта было нам усім зразумела. Ярослав, бачу руку, калі ласка. Я прапанаваў спачатку нам выказацца, каб спадарня Роза магла разумець ход нашых мыслення і логікі і магла там да яго апеляваць, яго абскардзіць, не ведаю, на яго адрэагаваць, і потым ужо мы маглі бы гэта абмеркаваць. Это моя прапанова. Андрей, калі ласка. Я думаю, первоначально надо вопрос решить с заявлением, удовлетворить его, либо отказать, а потом уже, исходя из этого, дальше работать. Логично. Ну, тады з таго і пачнем. Заява паступіла ад спадарні Цыгалка Яны. Яна па ўласным жаданні хоча выдаліцца з чальцоў спісу «Наша справа». Ці ёсць на гэты конт нейкія заўвагі? Калі заўвагаў не будзе, то галасуем за тое, каб задаволіць запыт на выдаленне Яны Цыгалка з спісу «Наша справа». Калі ласка, калегі. Заўваг не маю, прапаную зацвердзіць. Ну, право написать заявление об исключении из списка предусмотрено положением, поэтому тоже голосую за. Ну, я считаю, что нет оснований для отказа, поэтому буду голосовать за. Я таксама за, бо удзел у выбарах у будзе-якім статусе гэта справа добраахвотная. Згоден. Я таксама згодна, і такім чынам мы прымаем рашэнне задаволіць запыт спадарні Яны на тое, каб ёй выдаліць са спісу «Наша справа». І тады паўстае пытанне, што спісу бракуе гендернай квоты. І тут у нас з аднаго боку ёсць палажэнне аб выбарах, у якім прапісана, што прынамсі падчас зацвярджэння спісаў гендернай квоты павінна быць выкананая. Усё астатняе гэта ўжо, можна сказаць, на разгляд тлумачэнняў. Таму, калі ласка, калегі, у каго што ёсць, хто хоча выказацца на гэты конт, ці ёсць нейкія прапановы, як вырашыць гэтую сітуацыю з тым, што спісу бракуе гендернай квоты. Но я бы хотела сказать о том, что согласно пункту 7.2 положения о выборах, что тут у нас четко указано, что в случае, когда по выниках выхода кандидата со списка им застаецца меней за 10 кандидатов, то есть у нас не только на момент регистрации, то есть и по фактам учитывается этот момент, поэтому, то есть это в положении так предусмотрено. Так что нам надо исходить из этого. Алена? Я таксама буду абапірацца на пункты палажэння, і на дадзены момант дзейсна вынікае даволі непрыемная сітуацыя, таму перад тым, як нейкія вынікі папярэднія зрабіць, я бы хацела пачуць спадарню Розу. Дзякуй. Ну, я патлумачу, каб усім было зразумела, аб чым ідзе гаворка. Вы, я так разумею, схіляецесь да таго, каб выканаць палажэнне аб тым, што калі спісу бракуе гендернай квоты, то спіс палягае выдаленню. Але тут ёсць пэўная відэлька такая ў нашых дзеяннях. Напрыклад, калі спіс здыме яшчэ 2 чальцоў,
па ўласным жаданні альбо саміх чальцоў, альбо па жаданні лідара, бо такія магчымасці ёсць, то спіс застанецца ў скарочаным складзе, у складзе 10 чальцоў, але гендерная квота будзе выканана. То бок, вось, ну, на зараз, што называецца, на гэты момант, такая магчымасць таксама ў спіса ёсць. Гэта я даю такі кантэкст, каб усе разумелі, якія ёсць магчымасці і аб чым ідзе гаворка. Калегі, калі ласка, у каго ёсць яшчэ меркаванне перад тым, як даць слова спадарыне Розе Турарбекавай. Зміцер, калі ласка. Так, я хотел бы выказаться у падтрымку списа «Наша справа», так называется. И я лічу, что у нас форс-мажорные обставины, якія даюць нам права менавіта ў гэтым выпадку адысці ад гендернай квоты і пакінуць спіс у тым складзе, у якім ён ёсць пасля выхаду чальца, выхад якога мы вось толькі што некалькі хвілін таму задавольнілі. Як гэта абгрунтаваць з юрыдычнага пункту гледжання? Ну, мы папярэднія, паважаныя калегі, гэта абмяркоўвалі. Я лічу, што у палажэнні аб выбарах ёсць пэўныя прабелы, пэўныя недакладнасці, якія ў тым ліку тычацца гэтай гендернай квоты. Не зусім зразумелы сэнс увядзення гэтай квоты. Калі яна ўводзіцца на ўваходзе, то напэўна яна мусіць выконвацца да канца кадэнцыі каардынацыйнай рады гэтага склікання. Бо дзеля чаго тады яна ўвадзілася, каб жанчыны паўдзельнічалі ў выбарах у спісе, напрыклад, а потым, калі будуць размеркаваныя галасы, яны павыходзілі са складу каардынацыйнай рады. Ну, можна доўга разважаць на гэтую тэму, падвадзіць там нейкія тэорыі, але я яшчэ раз кажу, я буду галасаваць за тое, каб спіс застаўся. Дзякуй. Ярослав, калі ласка. Я не юрыст, як вы ведаеце, я палітолог. Таму я прашу тых калег, якія могуць юрыдычна адказаць не на пытанне, адказаць на яго. Вось я чытаю на сайце нашым пункт 7.2 палажэння, якое не дачытала спадарня Альвіна. У выпадку, калі па выніках выхаду кандыдата са спісу у ім застаецца меней 10 кандыдатаў, гэта не наш кейс, ці не выконваюцца іншыя патрабаванні дадзенага палажэння. І вось тут мае пытанне. Да спіса кандыдатаў рашэння аб рэгістрацыі выбарчага суб'екта адмяняецца. То бок тэарэтычна мы можам адмяніць рашэнне аб рэгістрацыі у выніку, калі не выконваюцца іншыя патрабаванні дадзенага палажэння. Вось я шукаю іншыя патрабаванні дадзенага палажэння ў тэксце. Сярод іншых патрабаванняў у нас ёсць наконт гендернай квоты толькі адно. Яно там у версіі, зараз доўга буду шукаць. Но яно гучыць так, што спіс рэгіструецца, калі адпавядае крытэрам, і там ёсць крытэр пра гендерную квоту. Ці ў гэтым выпадку мы можам казаць пра тое, што ў нас ёсць гэтая сітуацыя невыканання іншага патрабавання дадзенага палажэння. Мне падаецца, няма такой сітуацыі, але гэта юрыдычная казуістыка, і таму я прашу кансультацыі Альвіна, Андрэй, Зміцер ужо выказаўся. Андрэй, ці ёсць у вас что сказать по дадзеным пытанню? Я считаю, что вот как раз это тот случай, когда при регистрации списков гендерная квота соблюдалась, а потом данное обстоятельство изменилось, гендерная квота не соблюдается, поэтому я лично считаю, что это как раз вот иные требования предусмотрены положением. Поэтому в данном случае
Я считаю, что есть все основания для того, чтобы отменить решение о регистрации списка. Но это, опять же, исключительно мое личное мнение. Я тебе... Прошу уточнить, вы хотите отменить регистрацию списка на этом основании? Или вы хотите сделать иную рекомендацию? То есть Ну, я пока- думала, что речь идет сейчас о несоблюдении гендерной квоты. Спадарыня так. Роза, давайте я попрошу, мы, калі вы хочаце выказвацца, падымайце, калі ласка, руку. Давайте так будем рабіць, добра. І ну, мы вам дадзім зараз слова, зараз выкажуцца члены камісіі, і мы гэта робім наўмысна, каб і вы слухалі логіку нашых тлумачэнняў, і усе, хто за гэтым назірае зараз і будзе назіраць. Таму, калі ласка, Хелен. Я хотела бы зазначыць, што зняццё кандыдата альбо зняццё спісу для нас самае непапулярнае рашэнне. Мы яго прагаворваем некалькі гадзінаў і спрабуем знайсці нейкую крапку аптымальную дзеля таго, каб надаць магчымасць і кандыдату і спісу застацца. То бок я магу дакладна за сваіх калег, за сябе сказаць, што мы заўсёды прагнулі да таго, каб знайсці, і гэта ёсць ужо пацверджаныя кейсы, дзе мы вельмі доўга і размаўлялі і праводзілі дыялогі, абмельваліся лістамі, прапаноўвалі нейкія варыянты дзеля вырашэння праблемаў, і яны вырашаліся. Дзякуй Богу, на сённяшні дзень у нас няма прэцэдэнтаў, дзе выбарчая камісія сябе паводзіла ў краі жорстка і нелаяльна. Але ўадночас сёння мы праводзілі доўгатрывалы Zoom з калегамі, і мы таксама шукалі рашэнне для вас аптымальнае. І, на жаль, у палажэнні у нас прапісан асобны пункт 7 адмена рэгістрацыі выбарчага суб'екту. І іменно ў гэтым пункце на дадзены момант знаходзіцца пазіцыя, пры якой мы ў той альбо іншы спосаб мусім выконваць яго. Таму я прашу не ставіцца прадвзята да выбарчай камісіі. Мы не нясем на мэце зменшыць колькасць жанчын у выбарчым працэсе, не наадварот, мы лабіруем больш іх інтарэсы. Адпаведна, тут мы кіруемся палажэннем пунктам 7, пад пунктам 7.2, і наколькі мне вядома, мы сёння гэта таксама прагаворвалі, былі нададзеныя варыянты. Адпаведна, зноўку падкрэслю, я хацела бы паслухаць спадарыню Розу, каб ужо вырашыць дакладна, як мы паступім далей. Дзякуй. Наступны Ярослав, потым Альвіна. Ярослав, калі ласка. Прошу прабачэння, гэта старая рука, я здымаю. Тады Альвіна, калі ласка. Да, я понимаю, о чем говорит Ярослав. На самом деле, я не буду высказывать свое личное мнение по поводу гендерных квот, у меня оно есть. Но сейчас функция такая, чтобы как члену комиссии исполнять положение именно о выборах. Скажу лично от себя, что довольно-таки сильный список, и снимать его точно не хочется. Смотрите, в пункте 7.2, да, действительно указано, что не выконываются іншыя патрабаванні дадзенага положения, а пункт 3.2 нас отсылает фактически к моменту регистрации, да, и я думаю, что тут Ярослав имел в виду, когда задавал вопрос, можем ли мы трактовать это как на момент регистрации, чтобы были соблюдены квоты, либо этот пункт подразумевает, что данные квоты должны соблюдаться именно в течение всего периода голосования. И тут вопрос в том, в самих моментах, как прописано положение. Да? Ну, наверное, если трактовать буквально, можно говорить о том, что на момент регистрации. Да? С другой стороны, тогда теряется сам принцип. Я не знаю, у меня нет однозначного ответа. Я все-таки исхожу из того, что если трактовать это как то, что квоты на момент регистрации соблюдаются, то
это не имеет своего, скажем так, не несет за собой смысловой нагрузки, не выполняет свою функцию, потому что зарегистрироваться можно, а потом 10 человек могут сняться или 20 человек, то есть такой момент для манипуляций. Поэтому, не знаю, предлагаю выслушать Розу и потом еще раз пообсудить этот момент, потому что действительно это, ну, сложный момент, и не хочется принимать решений необдуманно. Вот, спасибо. Дякую, колеги. Я так само викажусь, каб спадарыня Роза разумела меркаванне ўсіх, у кожнага з нас, у яе была, ну, скажем, поўная картына. Я схіляюся да таго, што пры ўсёй маёй павагі да гэтага спіса і да ўсяго, што адбываецца, я схіляюся да таго, што выкананне палажэння і фармальнай яго часткі і адносна квоты у тым ліку гэта ўсё ж такі важная частка і непасрэдна нашая функцыя. Вось, таму калі ёсць магчымасці захаваць спіс, нават калі гэта будзе там, ну не ведаю, цаной выдалення яшчэ некалькіх чалавек, я бы прапанавала ад сябе скарыстацца гэтай магчымасцю, каб захаваць увесь спіс. Вось, але зараз вось я коротко выказалась. Калі ласка, спадарыня Роза, вам слово. Уважаемые члены избирательной комиссии, уважаемый председатель, спасибо за то, что вы изложили свои позиции. Мне будет проще тогда апеллировать, да, теми или иными аргументами. Вы апеллируете в основном аргументами чисто правового характера, нормативного, но вы должны понимать, что с моей точки зрения этот процесс является не только чисто правовым, но и политическим. Есть, наверное, я надеюсь, что есть такое понятие, как форс-мажор, оно предусмотрено или будет предусматриваться вами в процессе трактовки, да, этой сложной ситуации. Надо сказать, что наш список действительно находится это действительно форс-мажорная ситуация под очень под серьезной угрозой. Эта угроза исходит извне, она носит политический характер, не правовой. И сейчас я объясню вам ситуацию. Значит, 14 человек, когда нас регистрировали, мы соблюли гендерную квоту. В результате давления на моих членов команды внутри страны очень серьезное. Я понимаю, что на всех оказывают давление. Вот, но тем не менее, значит, один человек сегодня написал заявление, вернее, вы его рассматривали, она написала, наверное, ранее. Вот, а до нее написал заявление еще один человек, который находился под еще более серьезным давлением, которое могло вылиться для нее, в частности, потерей паспорта и нелегальным статусом в Украине. Вот, это она член, вернее, боевой медик ВСУ, и ей угрожали расторжением контракта, а у нее нет фактически паспорта. То есть, в общем и целом, это форс-мажорная ситуация еще и потому, что в результате я потеряла 2 женщин, а в соответствии с гендерной квотой я все прекрасно понимаю, в каком положении находится наш список. И получается, что если лес рубят, щепки летят, я хочу сохранить список, я должна поставить вопрос перед своими коллегами, написать 2 мужчин заявление о выходе из состава. А на сегодняшний день, как вы знаете, все члены списка находятся уже под уголовным преследованием. И мне кажется, что это такой вопрос, наверное, не юридический, но все равно, наверное, относящийся к праву, это несправедливо. Это крайне несправедливо в отношении, в первую очередь, этих 2 людей, которых мы должны, извините, положить на алтарь в качестве жертв, буквально. И это абсолютно будет недемократично. Более того, мы фактически сейчас будем тогда действовать как лукашенковская администрация или как те люди в полку Калиновского, которые оказывали существенное давление на моих членов команды. То есть и я должна взять на себя функции такого человека теперь получается. Вот, поэтому это политическая часть моего выступления. Что касается правовой части моего выступления, я не юрист, но я консультировалась тоже с юристами, и со мной вместе здесь находится Владимир Долецкий. Он более может внести определенные разъяснения в пункты, которые я сейчас скажу.
Наша аргументация правового характера зиждется на 3 аргументах. Первый аргумент: нет прямой нормы, которая бы свидетельствовала о том, что необходимо соблюдать гендерную квоту на протяжении всей кампании, включая завершающую стадию. Как вы знаете, мы выходим сейчас в финал фактически. Вот, это первое. Второе, с точки зрения наших юристов, здесь в данном случае может применяться аналогия, то есть не может применяться аналогия. Это 2 разных качества: критерии для регистрации субъекта и основания для отмены регистрации субъекта. Я прочитала внимательно этот пункт 7.2. Я, конечно, не юрист, но просто с точки зрения логики и здравого смысла я хотела бы сказать, что там не прописаны критерии по отмене регистрации. Другие или все остальные требования, я прошу прощения, но это лично у меня вызывало неоднократные вопросы. Какие другие или иные, или все остальные положения, которые необходимо выполнить. Это второй мой аргумент. И третье, с моей точки зрения, ранее, так как мы ранее не получали каких-либо дополнительных комментариев, пояснений или трактований положения, простите, то в этой связи мне не было на что опираться. Вот в чем дело. То есть то, что я сейчас услышала, это одно, а до этого не было никаких дополнительных разъяснений, трактовок в этой связи. Я понимаю, что мы выборы проводим впервые, но тем не менее для нас это тоже как бы ситуация, я бы сказала, кризисная, критическая. Вот, а нам бы хотелось бы понимать гораздо более ясно эту картину. Это вот я завершаю эту свою часть, и я обращаюсь с просьбой к избирательной комиссии, к членам избирательной комиссии, к председателю рассмотреть наши аргументы и принять решение положительное сохранение нашего списка в том виде, в котором он есть. Я знаю, какие вы предлагали разного рода рекомендации, в том числе относительно того, чтобы сократить наш список, но мне бы хотелось все-таки наш список сохранить в том виде, в котором он есть. Конечно, если у нас не будет иного выхода, я возьму на себя функции администрации Лукашенко и положу на алтарь 2 заявления, 2 людей. Вот. Но это, мне кажется, будет политически очень некрасиво, нехорошо и несправедливо. Ни с моей стороны, ни со стороны избирательной комиссии. Спасибо за внимание. Я на этом заканчиваю. Дякую, спадарня Роза. Ярослав, першая рука у тебе, потом Алена и Дмитрий. Ярослав, коли ласка. У меня есть удакладнение, питание на удакладнение господарыні Розы, а так само я бы хотел потом выказаться. Но удакладнение такое, вы сказали, что у вас не было часу и ранее там не были предоставлены комментарии. Ці правильно я разумею, что вы просите, чтобы вам предоставили додатковый час? Ці это не так? Да, меня интересует разъяснение, потому что мне бы хотелось вот с вашими разъяснениями еще раз обратиться к юристам, к своим юристам. Понимаете, Окей. потому что, да, мне тоже надо понять, моя задача лидера списка максимально защитить наш список. Поэтому я это буду делать, но, конечно, в рамках правового поля, насколько Смотрите, это если я возможно. правильно Спасибо. понял, что сейчас вопрос стоит таким образом. Мы каким-то образом принимаем решение, и вопрос окончательный или нет, и тогда госпожа лидер списка может воспользоваться каким-то временем, чтобы там отреагировать на наше решение. Вот я пытаюсь понять процедурную часть. Теперь по существу, если можно. Первый раз я не согласен ни с одним аргументом спадарыні Розы, прагучаўшы. Ні з аднім. Ні з тым, што гэта рашэнне павінна разглядацца і намі, як палітычнае. Ні з тым, што там гэта форс-мажор, бо я паглядзеў адмыслова, што такое форс-мажор у слоўніках і паліталагічных, і юрыдычных. І адзін з самых значных крытэрыяў форс-мажора – гэта непрадказальнасць абставінаў. Тут мы кажам пра, прабачце, мне падаецца, ўсё ж такі прадказальнасць абставінаў. І з другімі аргументамі я не згоден.
Але пры гэтым паслухаў усіх вас, я ўсё яшчэ больш упэўніваюся ў тым, што згодна з палажэннем мы не можам трактаваць гэтую сітуацыю як сітуацыю, якая вымагае ад нас выдалення гэтага спіса. Бо Координацыйная рада прыняла гэтае палажэнне, прыняла гэтыя квоты і стварыла гэтую камісію. І мы дзейнічаем у адпаведнасці з тым, што стварыла Координацыйная рада. Некаторыя з нас таксама гістарычна будучы ў складзе Координацыйнай рады. І вось усё гэта не дае мне падставу разглядаць гэтую сітуацыю так, што мы павінны будзем зняць спіс. Вось мае меркаванне. Дзякуй. Дякую. Я зараз Алена выкажацца. Нагадаю, каб вы разумелі пра час, які патрэбіцца, то гаспадарства у нас гэтага часу няма, таму што 25 числа ўжо стартуюць самі выбары. І па сутнасці гэтага часу настолькі абмежавана, літаральна ідзе на гадзіны. Таму, калі ласка, прашу улічваць гэты чыннік. Таксама, Хелен, калі ласка. Дякую. Першае, галоўнае, што я хацела бы зазначыць, напэўна, самае абразлівае для выбарчай камісіі гэтага склікання гэта пачуць у нашу адресу, што мы дзесьці падабаныя да лукашыстаў. Шчыра кажу. Таму што з нашага боку было зроблена ўсё не так, як рабілі лукашысты. І ваша прысутнасць у гэтых выбарах аб гэтым сведчыць. Яшчэ на пачатку мы мелі, напэўна, нейкія, умоўна кажу, коскі бюро інструменты ярмошынскія дзеля таго, каб проста нікога не пусціць. Мы гэтым не карысталіся наадварот. Я яшчэ раз падкрэслю, вось гэтая выбарчая камісія засведчыла, што мы гатовыя да канструктыўнага дыялогу і дапамагчы. І літаральна гэта зараз нават у гэтым пасяджэнні адчыненым наша камісія намагаецца вам дакладна паясніць, як можна вырашыць гэтае пытанне. На адказ вы нам кажаце, што я ахвярую, добра, калі вы так хаціце. Я нагадаю, што палажэнне прапісана не выбарчай камісіяй. Гендерныя квоты былі ўведзены не выбарчай камісіяй, але выбарчая камісія аднойчас падпісвала дакументы, дзе засведчыла сваю беспрыстрастнасць і незалежнасць ні ад каго. Адпаведна, нашыя галоўныя дакументы, яны ў вас былі ўвесь гэты час перад вачыма. І я зараз бачу, на жаль, Яраслаў гэта сказаў, і я таксама не бачу аргументам пагрозу для ўсіх, таму што мы працуем з 12 спісамі на сённяшні дзень, і мы ведаем, якой ціск на 12 спісаў. І вы, паверце мне, не адзіная. Такая, каго зараз вельмі моцна прэсуюць з розных бакоў і з розных прычынаў. І я таксама магу засведчыць, што і выбарчая камісія не знаходзіцца не пад прэсам. Ціск на выбарчую камісію з 12 спісаў, напэўна, на сённяшні дзень самы моцны. Таму што, акрамя таго, што мы выслухоўваем заўвагі з боку саміх чальцоў спісаў, на нас вельмі моцна цісне і грамадскасць, якая патрабуе ад нас празрыстасці і лагічна паслядоўных дзеяў. Адпаведна, я вас выслухала, і калі для вас выдаленне заради забеспячэння свайго спісу дзвюх чальцоў гэта ахвяраванне, пра бяспеку спісу, на жаль, я тут не магу засведчыць, таму што на маменце, калі мы казалі, што спіс пад пагрозай і зрабіце тыя альбо іншыя дзеі, і ён будзе у такім выпадку збярэжаны, і вы пройдзеце далей, да нас прыслухоўваліся, гэта рабілі, не спрачаліся і разумелі, што мы дзейнічаем згодна палажэнні і тых дакументаў, якія выбарчая камісія кожны чалец падпісалі. Адпаведна, я не эмацыянірую зараз абсалютна, але, на жаль, я пагаджуся тут з Яраславам, для мяне недастатня довадаў дзеля таго, каб прыняць пакуль іншае рашэнне. Дзякуй. Калі ласка, Зміцер была рука, потым Андрэй, потым гаспадарня Роза, вам дадзім слова. Зміцер. Так, дзякуй. Я яшчэ раз хацеў бы падкрэсліць, што ёсць пытанні да якасці дакумента, які называецца палажэнне аб выбарах, і якім мы кіруемся. Хай мяне потым назовуць дрэнным юрыстам, але я буду кіравацца пры прыняцці рашэння пунктам 3.2.4, але часткова. І той часткай, дзе рашэннем выбарчай камісіі для тых выбарчых суб'ектаў, якія аб'ектыўна не могуць выканаць квоту ў 40%, які дапускае зніжэнне квоты, тое, што там у косках напісана арганізацыі ў сферы бяспекі, ветэранскія і іншыя падобныя арганізацыі,
Мне ў прыватнасці незразумела, чаму там толькі арганізацыі пералічаны, чаму там не пералічаны розныя іншыя выпадкі і чаму гэты пералік не застаўся адкрытым, каб выбарчая камісія магла вырашаць. Вось гэтыя пытанні, якія ўзнікаюць, я лічу, што яны даюць мне права галасаваць за тое, каб спіс захаваўся ў тым складзе, які ёсць на сёння. Другое, калі я апынуся ўсё ж такі ў меншасці, і астатнія чальцы камісіі прагаласуюць за тое, каб зняць спіс з рэгістрацыі, я ўсё ж такі прапаную гэта рашэнне зрабіць пад умовай, каб даць спадарыні Розе зрабіць тое, што яна казала, а менавіта выдаліць са спісу колькі там патрэбна мужчын, каб гендерная квота захавалася. Але гэта ўжо такі для мяне нават не кампрамісны варыянт. Гэта проста як ратаванне нейкае такое. У мяне ўсё. Дзякуй. Дзякуй, Зміцер. Андрей, калі ласка. Да, я бы хотел тут добавить немножко Ярослава по поводу, я как юрист по образованию, все-таки вот вопрос по поводу исключительных обстоятельств, форс-мажора и так далее. Вот. Ярослав сказал, что это внезапность, но на самом деле, исходя из... Я сказал непредсказуемость. Непредсказуемость даже, да, извините. Но на самом деле есть такое понятие, как юридические факты, которые делятся на юридические действия, юридические события, так буквально в двух словах. И вот как раз обстоятельства, исключительный форс-мажор и так далее, это как раз обстоятельства, которые не зависят от воли лица. Они наступают сами по себе, и в данном случае, извините за, может, неудобный такой неудачный пример, но если бы, не дай бог, кто-нибудь из членов списка бы умер, вот это было бы исключительное обстоятельство. Все остальное зависит от членов списка, от его воли. Поэтому в данном случае я категорически не соглашусь о том, что тут есть какие-то исключительные обстоятельства, либо форс-мажор. Во-вторых, если мы говорим о соблюдении гендерных квот на момент регистрации, спорим опять же по поводу этого момента, то я считаю, что регистрация производится для того, чтобы избирательный субъект участвовал в выборах. И если, извините, начиная с момента регистрации списков до момента начала голосования этот список претерпевает такие изменения, когда остается 2 человека в списке, когда остается 5% женщин и так далее. Но это не тот список, который был зарегистрирован. Это совершенно другое. Поэтому я считаю, что этот список должен, вот гендерные квоты должны соблюдаться от момента регистрации и до момента голосования. А дальше уже, так сказать, все на усмотрение членов списка, члена номер 1 и так далее, и так далее. Вот что я хотел сказать. Спасибо. Дякую, Андрей. Спадарыня Роза, калі ласка. Да, я поняла. Да, я не включила. Сейчас включила. Мне бы хотелось все-таки, когда я слышу аргументы, чтобы эти аргументы и примеры были близки к тому, что происходит с нашим списком. У нас не 5% остается. Начнем с этого. И не 2 человека. Поэтому я бы тоже хотела, чтобы мы были корректными с точки зрения примеров и сравнений. Что касается лукашизма, и я в первую очередь говорила о себе, что я должна взять на себя функции администрации Лукашенко и принудить своих 2 членов написать заявление. В этом смысле я на себя в большей степени беру это сравнение и эту функцию. Что касается политических соображений, то, к сожалению, мы с вами, да, наверное, это не форс-мажор с буквальной точки зрения, то, о чем говорит Ярослав, и это не непредсказуемое, да, но это критическая и достаточно внезапная вещь, потому что человек мне говорит о том, что он выходит из списка за несколько дней до окончания кампании.
И прекрасно понимая, конечно, в какое положение ставится вся команда, я ни в коем случае не переубеждала, потому что понимаю, о чем идет речь. Детали я опускаю, я знаю, в каком мы процессе все находимся, под каким давлением мы все находимся. Я знаю, что моя ситуация не является каким-то исключением. Но в моем случае речь идет о том, что список маленький. И из 14 человек у меня 2 женщины ушли в результате чудовищного давления с 2 сторон, не только со стороны режима. В результате соблюдения формальной нормы по гендерной квоте не в 5%, а все-таки в 40%. Я должна попросить 2 мужчин написать заявление, а это несправедливо в первую очередь в отношении них, потому что они уже на сегодняшний день являются фигурантами уголовного дела, они уже являются жертвами. И вопрос ради чего. Поэтому мои аргументы, они зиждятся на 2 вещах. Политические аргументы, от них никак невозможно отказаться, потому что мы ведем политическую кампанию. Что касается правовой части, я думаю, что на самом деле положение действительно имеет определенные, я бы сказала так, недостатки. И эти недостатки дали мне основания для моей аргументации, потому что моя цель как лидера списка – защищать список и своих людей максимально возможными правовыми способами, основываясь в том числе и на тех недочетах, которые присутствуют в этом положении. Спасибо большое за внимание. Я надеюсь, что вы не обижаетесь за то, что я сравниваю себя в первую очередь с Лукашенко, а потом уже разделяю эту ответственность с вами, потому что в результате решения все-таки избирательной комиссии, я же должна им пояснять это, в результате решения избирательной комиссии и решения нашей фракции, вернее, нашего объединения, мы будем просить людей писать заявление о выходе из списка. Спасибо. Дякую. Я яшчэ проста нагадаю, што мы 40 хвілін абмяркоўваем гэта, і я усіх заклікаю не ператвараць гэта ў нейкую такую асабістую спрэчку, так, па сутнасці, калі ласка, і каб мы прыйшлі ўжо да нейкай высновы. Алена, калі ласка, выказвайся, і будзем ужо пераходзіць да прыняцця рашэння, таму што я думаю, што мы пачулі пазіцыі кожнага з зацікаўленых бакоў гэтай гісторыі. Калі ласка. Насамрэч, я пачула тое, што хацела пачуць, і я хачу звярнуцца зноўку да лідараў спісаў. Перад тым, як падаваць дадзеныя людзей, мы прасілі ўсіх, калі ласка, папярэдзьце за наступствы. Далей будзе яшчэ больш горшая гісторыя, таму што крымінальныя справы адчыняюцца, і дзейсна, у Беларусі сваякамі могуць быць праблемы. Я заклікаю зараз усіх іншых лідараў спісу яшчэ раз звярнуцца да сваіх паплечнікаў, да сваіх чальцоў і папярэдзіць, што Каардынацыйная рада ўжо экстрэмісцкая структура. І любы, хто будзе мець да гэтага дачынення, будзе мець пэўныя наступствы. І гэта не залежыць ад рашэння выбарчай камісіі. Мы туды людзей не ўносілі і не нам іх адтуль даставаць. На жаль, на сённяшні дзень Каардынацыйная рада створаецца роўна дзеля таго, каб гэтыя пытанні, ўсе злачынныя, якія адбываюцца рэжымам, вырашыць. Адпаведна, я звяртаюся да лідараў спісу з просьбай, калі ласка, яшчэ раз сваёй камандай прагаварыць наступствы, якія могуць быць у выпадку, калі яны праходзяць у Каардынацыйную раду. Дзякую. Дзякую. Тады, паважаныя калегі, нам трэба пераходзіць да прыняцця рашэння, і якія ёсць у нас варыянты на тое, каб галасаваць. Альбо, як я пачула, папраўце мяне, калі не так, альбо зняццё спіска праз невыкананне гендернай квоты, альбо прадаставіць спадарыне Розе, як лідару спіса, магчымасць падаць заявы на выдаленне 2 чальцоў і такім чынам захаваць спіс. Альбо трэці варыянт, не ўлічваць гендерныя квоты і проста захаваць спіс у тым выглядзе, як ёсць. Ярослав, калі ласка, што за увага? Мне падаецца, правильным вариантом было бы поставить на голосование зараз пытанне не так. Поставить пытанне, калі не будзе зменаў у гэтым спісе, то што мы робім.
там выдаляем спіс ці оставляем. Менавіта з фармулёўкай, калі не будзе зменаў цягам, напрыклад, там дня ці гадзіны, не ведаю. І тады у нас будзе магчымасць даць час спадарні лідарцы спісу, калі гэта рашэнне камісіі будзе супраць таго, каб паставіць спіс, унесці змены. Спачатку прагаласаваць, потым даць час на змены, і потым паглядзець, што адбудзецца. Можа, гэта будзе непрымальнае рашэнне для гэтага спісу. Добра, пачула, тады так, ідзем ад адваротнага. Ставлю на галасаванне пытанне захаваць спіс у тым выглядзе, як ёсць, без унясення зменаў і з улікам таго, што гендерная квота не будзе выкананая. Хто галасуе за тое, каб пакінуць спіс у такім выглядзе без зменаў і без захавання гендернай квоты? Калі ласка, калегі, выказвайцеся. Я за тое, каб пакінуць з існуючай гендернай квотай 33%, калі я не памыляюся. То бок у тым выглядзе, як ёсць на сёння. Я за. Я таксама за гэтае рашэнне, хоць яшчэ раз падкрэсліваю, я не згоден з аргументацыяй, якую нам прапанавала спадарня лідарка спісу, і я кіруюся фармальным палажэннем, а не палітычнымі аргументамі, бо менавіта так мы кіраваліся і вырашае іншыя пытанні цягам гэтай кампаніі. Дзякуй. Я голосую супраць. Я воздерживаюсь, потому что, с одной стороны, нету прямой нормы, с другой стороны, скажем так, я понимаю, что это противоречит общему принципу, который был заложен, и воздерживаюсь. Для себя у меня нету четкого ответа, поэтому я принимаю такое решение. Но я голосую против. Аргументацию я свою высказал до того, как. Я таксама прагаласую супраць гэтага рашэння і патлумачу чаму, таму што, як я разумею, усё ж такі, калі спіс зарэгістраваны і адпаведна тэксту, які ён, як напісана ў палажэнні, выбарчая камісія рэгіструе ўсе выбарчыя суб'екты, якія адпавядаюць наступным патрабаванням. І далей ідзе пералік патрабавання з улікам гендернай квоты. Ну, то бок, калі выбарчы суб'ект зарэгістраваны, і ён павінен выконваць гэтыя патрабаванні. Ну, калі ён не выконвае, то страчваецца сэнс гэтага. Таму я галасую супраць гэтага рашэння захавання спіса як ёсць, без выканання гендернай квоты. І яшчэ таму, што мы ствараем прэцэдэнт для іншых выбарчых суб'ектаў, якія таксама знаходзяцца пад не меншым ціскам, як гэты спіс, і да якіх мы павінны ставіцца ў адпаведна роўнасці і не рабіць выключэнняў ні для кога, хаця цягам гэтай выбарчай кампаніі у нас было ўжо не адна спроба схіліць нас на тое, каб мы увайшлі ў становішча, але, як мне падаецца, калі мы будзем выконваць палажэнне, з якімі хібамі яно не было, і якую бы прастору для трактовак і тлумачэнняў яно не давала, усё ж такі гэта тое, на што мы павінны абапірацца, і іншага палажэння ў нас няма. Нагадаю, што не мы яго стваралі, але мы яго павінны выконваць. Таму такое рашэнне, і калі вынікова, то 1 устрымаўшыся, 2 за і 3 чалавекі супраць гэтага рашэння. То мы пераходзім да іншага варыянта, калі спіс не будзе выконваць гендерную гэтую квоту, то ці можам мы даць час удакладніць гэты спіс. Выбачайце, спадарня Роза, зараз ужо у нас ідзе абмеркаванне з чальцамі камісіі па прыняццю рашэння, таму мы вам дадзім ужо слово выказацца пасля прыняцця рашэння. Ставлю на галасаванне другое пытанне. Калі спіс не будзе выкананы, гендерныя квоты,
ці выключаем мы яго, ці даем магчымасць гендерную квоту выканаць. Калі ласка, Зміцер. У нас у гэтым пытанні ёсць пэўныя абмежаванні па часе. Таму што Менавіта. заўтра апошні дзень, 25-го пачынаецца галасаванне. То бок я лічу, што праект рашэння ў гэтай частцы мусіць утрымліваць пэўны час, да якога мы чакаем адказ ад спадарыні Розы. З улікам таго, што часу няма, то гэты час можа быць абмежаваны 9-й раніцы пасэт заўтрашняга дня. Я падтрымліваю Зміцера, падтрымліваю прапанову. Я лічу, што мы як выбарчая камісія можам скарыстацца палажэннем, дзе мы прымаем рашэнні, і вось у гэтым пытанні супярэчлівасці няма, адпаведна, падтрымліваю магчымасць надаць дадатковы час для прыняцця рашэння. То бок, ці добра я зразумеў, калі спадарыня Роза выдаліць са свайго спісу неабходную колькасць мужчын, каб гендерная квота 40% выконвалася, яна будзе ўдзельнічаць у выбарах. Спіс захоўваецца. Так, спіс захоўваецца, Так, я таму што за. ён выконвае ўсе правілы палажэння і ніякіх пытанняў да спісу няма. Ну, напэўна, я бы мусіў тут, канешне, пайсці на прынцып і сказаць супраць, ну, але за. Калі ласка, Дмитр выказался, Хелена выказалась, Андрей, калі ласка. Ну, я поддерживаю, я считаю, что надо дать время и возможность все исправить. Вот. Поэтому я голосую за то, чтобы предоставить время. А впоследствии, я так понимаю, что если гендерная квота будет на 9 утра соблюдена, то, в общем-то, и оснований для заседания комиссии, в общем-то, отсутствует. Спасибо. Альвина? Я не почула. Это у меня что-то с гуком. Плохо было слышно. Я говорю, что воздерживаюсь, так как пункты взаимосвязаны, и я по предыдущему воздержалась. Ярослав, калі ласка. Ну, я за тое, каб даць час гэтаму спісу і яго лідаркі унесці змены адпаведна з вынікамі нашага галасавання, альбо не ўнесці, ну, тады ўжо ў нас будзе іншае пытанне аб заняцці гэтага спісу. Ну, я таксама галасую за тое, каб даць спісу магчымасці і час унесці змены, каб выканаць гендерную квоту, але нагадаю, што мы абмяжуем, на жаль, час з улікам таго, што у нас няма часу на прыняццё доўгіх рашэнняў. 9 гадзіны раніцы пасэт заўтра па Варшаве. Спадарыня Роза, калі вы хочаце выказацца, то зараз такая магчымасць у вас ёсць. Ну, во-первых, спасибо, что рассмотрели этот вопрос. Я всегда с уважением относилась к правовым рамкам. Мне очень жаль, что вы приняли не то решение, о котором я просила. По всей вероятности, мы выполним рекомендацию, насколько я понимаю, да? Это рекомендация или это все-таки решение? Я не очень поняла. Это рекомендация, да? Рашэнне палягае ў тым, што мы даем вам час унесці змены ў спіс. Скарыстаецеся вы гэтым альбо не, гэта ўжо вашае рашэнне. Наша рашэнне палягае ў тым, каб не рашаць выдаліць адразу, а даць вам час унесці змены ў спіс. Так, я поняла. Я думаю, что... Ну, у меня нет выхода, я должна настоять на том, чтобы двое, по крайней мере, мужчин, и я все-таки скажу это именно так, будут принесены в жертву нашему списку. Вот, и, к сожалению, я буду вынуждена об этом сообщить, да, нашему списку. Мне надо провести собрание
И я думаю, что это, конечно, будет оценено не очень положительно. Вот решение, с моей точки зрения, простите, что я это скажу, но я это скажу, я думаю, на это я имею право. Оно является, может быть, по сути, формально в соответствии с положением, но по духу я считаю, что это не демократично. И это атака, с моей точки зрения, на демократию. Я себя, по крайней мере, чувствую достаточно уязвленной. Вот, поэтому, пожалуй, на этом я закончу. Всего хорошего, спасибо. Дякую. Нагадаю, што рашэнне мы прынялі і мы можам пераходзіць да разглядання другога пытання, якое на сёння на парадку дня. Тычыцца яно досыць вялікай колькасці скаргаў. Столькі скаргаў у выбарчую камісію не паступала цягам усёй выбарчай кампаніі. Гэты скаргі тычуцца рассылкі, якая адбылася ўвечары 21 траўня ад імя боту, чат-боту плана перамога, у якой наўпрост заклікалася галасаваць за спіс пад нумарам 5 закону правапарадак. І гэтыя скаргі і грамадскі рэзананс пачаў паступаць спачатку наўпрост у асобку да чальцоў камісіі, потым ужо і на афіцыйныя мэйлы ад грамадскасці, ад сродкаў масавай інфармацыі і проста ад грамадзян Беларусі, якія сваімі імёнамі падпісваюцца і патрабуюць нейкім чынам адрэагаваць, і нават не проста нейкім чынам, а літаральна пішуць, што яны хочуць, каб мы зрабілі. Гэта калі ўжо называць рэчы сваімі імёнамі. Вось, таму гэта я зараз такая прэамбула таго, што з'яўляецца падставай разглядання гэтага пытання. Па-першае. Па-другое, адзначу, што калі гэтыя заявы, скаргі пачалі да нас паступаць, мы звярнуліся з запытам адказаць на пытанні для таго, каб камісія мела падставы прымаць рашэнні па гэтых скаргах. Мы звярнуліся запытам да спадара Александра Азарова, і такія ж пытанні мы накіравалі ў офіс Светланы Ціхановскай і у кабінет, каб высветліць, па-першае, хто рабіў гэтую рассылку, як прымаліся рашэнні, каму гэта належыць, ну і хто да гэтага прычэпны. Мы атрымалі адказы на гэтыя пытанні не ад усіх, да каго звярталіся. Па сутнасці, гэтыя адказы на пытанні мы атрымалі толькі ад самого Александра Азарова, і сёння ён прысутнічае на гэтым пасяджэнні. Дзякую, Александр, што пагадзіліся на гэта. Астатнія высновы па гэтай справе мы ўжо і адказы на пытанні шукалі з адкрытых крыніцаў, ну, што тычыцца там тых, да каго мы яшчэ гэтыя пытанні накіроўвалі. І такім чынам гаспадарства мы разглядаем сёння рэзананснае вельмі пытанне, якое тычыцца парушэння першай нормы бяспекі, якія не былі выкананыя, але пад якімі пагаджаліся чальцы выбарчых спісаў і самі і лідары выбарчых спісаў, калі яны бралі ўдзел у гэтых выбараў, выконваць правілы бяспекі. Нагадаю, што правіла бяспекі прапісана ў прэамбуле палажэння аб выбарах як прыарытэтнае. І таксама гэтыя правілы бяспекі прапісана ў мемарандуме, з якім пагаджаліся ўсе чальцы выбарчых спісаў. Гэта такая, ну, першая падстава. Па-другое, парушэнне, на якое нам указваюць людзі ў сваіх скаргах, звязанае з тым, што былі парушаны іх згоды на атрыманне адпаведнай рассылкі. То бок людзі так і пішуць у сваіх скаргах, што я не даваў згоду на тое, каб мне праз план перамога, праз гэты час-бот прыходзіла рэклама альбо нейкія заклікі за кагосьці пэўнага галасаваць, то бок я падпісваўся на гэты бот па іншых меркаваннях і чакаў ад гэтага іншага. І трэці момант – гэта парушэнне этычных і камунікацыйных правілаў, якія таксама прапісаны ў мемарандуме і пад якім згоду ставілі ўсе чальцы спісаў. Вось гэтыя тры чынніка сёння мы разглядаем на гэтым пасяджэнні. Таму, калі ласка, паважаныя калегі, выказвайцеся, у каго што ёсць сказаць па дадзеным пытанням. Ярослаў, калі ласка. Дякую. Перш за все, я бачу, што там вісіць рука.
пад імем Владимир, я не ведаю, хто. Так, але я думаю, што гэта памылкова. Владимир, калі ласка, здыміць руку. Таму Другое, што я Памылкова, хацеў- гэта я просто яшчэ тады хацеў адказаць, але просто чамусьці праігнаравалі, я вось не ведаю ўжо. Я не бачу. выбачайце, тут моя памылка, я не... Все, я... Выбачайце, тут моя памылка, ну, ужо зараз... Вы хацелі выказацца па папярэднім пытанні, так? Ну так. Могу выказацца ці не? Ну, калі ласка, выкажаць. Да, я просто дзве рэчы бы хацеў падкрэсліць. Да, і наконт і фармальнасці ў тым ліку, і выканання права, і вось тое, што я казала, рост за справядлівасці, да? Таму што зараз атрымліваецца такая сітуацыя, першая, тое, што гендерныя гэтыя квоты, яны дэ-факта дадаюць яшчэ ціск на жанчын, да, яны наадварот робяць горш для ўдзелу жанчын у палітыкі, таму што на іх адказваецца дадатковы ціск, і зараз мы атрымліваем якраз ужо з боку камісіі дадатковы ціск ужо на мужчын з-за таго, што у нас ёсць дадатковы ціск на жанчын. І атрымліваецца зноў так, што мы хочам, каб гэтыя квоты працавалі, каб жанчын у палітыцы у тым ліку было больш, але мы дзеля гэтага мусім, вось як казала Роза, там, да, класць на алтарь, да, мужчыну у тым ліку. І тут не пытанне, канешне, гендерна, тут пытанне, канешне, перш за ўсё чалавечае, але вось проста сітуацыя, якая там здарылася, і сам такі вось падыход, там, я ў тым ліку лічу несправядлівым, просто ўвогуле как бы несправядлівым, потому што калі права яно несправядліва, то как бы што гэта за права, калі яно не адпавядае справядлівасці. Дзякую, Владимир. Я тады падсумую ваш выступ тым, што выбарчая камісія не прымала гэтыя правілы, яна павінна іх выконваць. І калі мы кажам пра справядлівасць і ціск, то мы таксама знаходзімся пад тым ціскам і павінны выконваць, і не можам даваць ацэнку, наколькі гэтае палажэнне правільнае ці неправільнае, але павінны ім карыстацца. І тут ужо, выбачайце, кожны знаходзіцца ў тых умовах, у якіх знаходзіцца, і кожны выконвае ту справу, за якую ўзяўся. Я думаю, што пытанне з гэтым закрыта, і павяртаемся да пытання адносна справы Александра Азарова. Да, я бы хацеў працягнуць тады, калі можна. У мяне ёсць адна прапанова працэдурная і некалькі удакладняючых пытанняў, хутчэй за ўсё да вас, спадарня Алена. Працэдурная прапанова з гэтым пытаннем пайсці тым жа шляхам, якім мы ішлі па папярэднім пытанні. Спачатку выказацца чальцам камісіі, потым, каб спадар Азаров Александр мог зразумець нашу логіку і ход думкі, потым мог бы выказацца ён, і потым мы бы абмеркавалі гэтыя адказы альбо іншыя меседжы да нас і прынималі рашэнне. Гэта працэдурная прапанова, калі ніхто не супраць. Ну і зараз я б хацеў ўсё ж такі, я таксама, як і вы, бачу грамадскі отклік на гэтае пытанне, і зараз і чат, і да мяне таксама звяртаюцца людзі, журналісты, не толькі праз афіцыйныя каналы камісіі. Па неафіцыйным я не рэагую, не адказваю, але ж усё ж такі я б хацеў некалькі удакладняючых пытанняў напярэдадні разглядання гэтага пытання задаць. Ці праўда, што ад нас, як ад камісіі, быў накіраваны ліст з запытамі аб тым, хто з'яўляецца ўладальнікам, як прымаюцца рашэнні в плане перамоги яго чат-боты, накіраваны на адрес Аб'яднанага пераходнага кабінета і офіса Светланы Ціхановскай. Ну так, гэта праўда. Ці праўда, што яны не адказалі? Ну, прынамсі, на пачатак пасяджэння мы адказаў ад іх не атрымалі. Ці праўда, што пасля таго, як летам Координацыйная рада выказала, не падтрымала даверам спадара Александра Азарова на пасадзе чальца Аб'яднанага пераходнага кабінета, было прынятое рашэнне заставіць спадара Александра адказным, я не ведаю, што значыць гэтая пасада, але адказным за план перамога пры пераходным кабінеце.
Ну, прынамсі, з таго, што вядома, мы вывучалі гэта тое, што вядома з адкрытых крыніцаў, так было. Ну, калі гэта не так, тут сам спадар Азараў прысутнічае, калі гэта не так, ён можа аспрэчыць альбо мы можам спраўдзіць з першай крыніцы. Прошу прабачэння, што я звяртаюся да вас з гэтымі пытаннямі, нібыта гэта... Я проста хацеў бы, каб і мы аднолькава разумелі сітуацыю, аднолькава. І тыя, хто назірае за тым, як вырашаецца гэта пытанне, аднолькава з намі разумелі гэтую сітуацыю. То бок, рашэннем аб'яднанага пераходнага кабінета і яго кіраўніцай было прынята рашэнне аб тым, што спадар Азараў застаецца адказным за план перамога і чат-бот пры пераходным кабінеце, і яны гэта не праверглі і на наш запыт не адказалі. Нет. То бок яны не бяруць на сябе адказнасць за тое, што адбываецца з планам перамоги і з чат-ботом. Я тут удакладню, Ярослав, што сам спадар Александр Азараў у нашым запыце адказаў, што чат-бот належыць яму, што ён адказны за гэта, што ён рабіў, ён гэтага не адмаўляўся і нам напісаў сам у гэтым запыце. Таму пытанне тут, мне падаецца, не зусім такое, таму што... Мне больш не будзе пытанняў, дзякую. Я проста хацеў бы, каб мы, задаваючы пытанні спадару Александру, апроч іншымі, задалі пытанне ўсё ж такі, калі ён быў адказным за гэта ў кабінеце, хто быў яго супервайзером, ці хто адказваў за яго працу, і на якой падставе яго лішылі доступу і хто да гэтага чата пасля таго, як ён зрабіў гэтую рассылку. То бок, ступень адказнасці сканчваецца на спадары Александры, ці за гэта таксама мее адказнасць кабінет, бо мы ведаем, што прадстаўнікі кабінета таксама удзельнічаюць у гэтых выбарах, і я б хацеў разумець, хто якую адказнасць на сябе бярэ. Альбо не бярэ. Вось у чым палягае сэнс маіх удакладненняў. Дзякуй. Ну, я думаю, што зараз кожны выкажацца. Спадар Александр Азараў нас чуе, калі што, логіку размовы таксама ён улічвае. Зміцер, калі ласка. Я магу адказаць. Можна я хвіліначку яшчэ? Окей, добра, удакладніце. Я падтрымліваю паважанага калегу Ярослава. Гэта менавіта тое, вельмі слушныя пытанні былі заданыя. Гэта менавіта тое, што мы намагаліся высветліць цягам апошніх сотняў, калі накіроўвалі запыты. І, Ярослаў, я яшчэ хацеў бы адзначыць, што была камунікацыя на веб-сайце Зеркала.io, дзе аб'яднаны кабінет ці офіс Святланы Ціхановскай, я ўжо не памятаю, сказалі, што яны адключылі доступ. То бок, нейкія рычагі ўплыву яны маюць. У мяне ўсё, дзякуй. Гаспадарства, дадзім адказаць, каб пытанне не страчвалася. Так, гаспадар Александр Азараў, калі ласка, адказвайце. Добрый вечер, уважаемые члены комиссии. Значит, поясняю. План перамога, бот и все, что с этим связано, было создано Байполом и принадлежит Байполу. Мы предложили эту идею, этот план сначала Светлане Тихановской, потом мы инициировали создание объединенного переходного кабинета, в том числе с другими акторами. И я вошел, соответственно, в этот кабинет представителем по восстановлению правопорядка. То есть это цель нашего плана перамога. Когда меня освободили от должности, Светлана Тихановская назначила меня координатором плана перамога и партизанского руха при объединенном переходном кабинете. Должность звучала так. Но это не значит, что она мне дала план и сказала: вот на, им управляй, а я твой руководитель и руковожу им. И если я оттуда ушел, то план Светлана забрала. То есть она меня взяла с тем, что у нас было. То есть я предоставил свои возможности план перамога как бы при кабинете, и я дальше им занимался. Соответственно,
когда была объявлена избирательная кампания, я вышел из Объединенного переходного кабинета с этой позицией. И, конечно же, план Перамога все равно остается в байполе. То есть Объединенный переходный кабинет и офис Светланы Тихановской не несет никакой ответственности за действия Азарова либо байпола. Значит, дальше по поводу отключения от бота. Когда бот был создан, Светлана Тихановская поддержала план Перамога, и мы ей дали доступ, контрольный доступ отключения там людей от этого бота, как бы, потому что она решила его поддержать, и было так решено, что ей дать контрольный доступ, в случае чего она имеет такую возможность. Вот. У нее нет возможности делать рассылки и других возможностей, только вот отключить. И она сейчас этим моментом воспользовалась. Дякую, великий Спадар Олександр. Здається, досить вичерпальне тлумачення і відносно відказності, і відносно кому що належить, і хто яку роль де виконує, питання надалі нема. Колеги, давайте яшчэ, калі ласка, тады працягнем выказвацца і абмяркоўваць той момант, наколькі, на ваш погляд, мае месца быць факт парушэння бяспекі грамадзян Беларусі, наколькі мае месца быць факт парушэння, ну, скажем так, еўрапейского законодаўства, якое тычыцца перадачы дадзеных без згоды на тое карыстальніка, і наколькі мае месца быць парушэнне этычных і камунікатыўных нормаў, якія прадугледжаны палажэннем і мемарандумам, які спасылаецца на этычны кодекс координацыйнай рады. Зміцер, калі ласка. У мяне чарговае пытанне да спадара Александра Азарова. Скажыце, калі ласка, дзеля якой мэты ствараўся чат-бот плана Перамога? Гэта першае пытанне. І з якой нагоды, на якой падставе можна даваць паўнамоцтвы па адключэнню доступа нейкай асобе, калі яна не, як вы сказали, не ўплывае, не кіруе і не прымае ўдзел у кіраванні гэтым працэсам? Дякую. Значит, если на второй вопрос, Светлана Тихановская – лидер белорусского народа. И, соответственно, если она поддерживает план Перамога, было принято решение именно дать ей такой контроль. Такие были условия, и мы их выполнили. По первому, еще раз можете повторить первую часть? Какая цель создания чат-бота и что анонсировалось пользователям, когда они вот туда подписывались? Значит, основная цель плана Перамога – это восстановление законности и правопорядка в Беларуси. Для этой цели создан план и чат-бот. Но, соответственно, условия меняются, геополитика, война в Украине, и мы используем наши ресурсы в интересах нашей борьбы с режимом Лукашенко. То есть мы его использовали с самого начала для рассылки, для верификации людей. Начали с этого. Да? Мы делали рассылку, люди выходили на связь, мы их верифицировали, устанавливали, какие у них возможности, где они находятся, кто они такие есть, не являются ли агентами режима. Далее, в настоящий момент мы занимаемся рассылкой для того, чтобы создать ячейки активистов внутри страны и получение информации. То есть работа по рассылкам, она идет регулярно на протяжении нескольких лет, и она никогда не останавливалась. Могу я удакладніць по рассылкам менавіта з гэтага чат-бота? Альбо Конечно, у нас другого и нет, у нас один чат-бот, мы через него всегда рассылаем информацию. То есть это наша обратная связь с участниками плана Перамога, с белорусами внутри страны. И мы с ними таким образом работаем. Просто этот раз разослали больше, чем обычно. Ну и, соответственно, текст был там немного другой, чем обычно, что вызвало неприятие. Я считаю, что у нас есть силы, которые не хотят, чтобы проводились эти выборы в Координационный совет.
Потому что выборы в Координационный совет, они не освещаются, почти не освещаются СМИ. Да? Мы делали рассылку наших агитационных материалов, роликов в СМИ белорусские, все отказывали их публиковать. Они говорили, мы не занимаемся выборами, давайте нам только новости. Никаких... Ну, и вы дали конференцию новости. смотрело 200 человек, конференцию по выборам смотрела. Мы решили почули сделать эту вашу- рассылку, чтобы популяризировать выборы. Понимаете, что сейчас про выборы Господа знают Александр, все. не вымушайте все. меня мьютить Каждый вас. белорус теперь Не знает про эти вымушайте мяне выборы. мьютить вас, зам'ютьте себе, калі ласка, у парадкі чаргі, тому что у нас чальцы хочуць выказаться. Добре. Альвина, калі ласка. Я хотела бы задать вопрос. Знали ли другие участники списка о рассылке? Возможно, были какие-то... Обсуждалось ли это с участниками другими списка? Если можно уточнить вопрос Альвины. Простите, Альвина, запротестуйте, если вы. Знали ли другие? И я бы хотел обратить внимание на то, что и в интервью, и сегодня господин Назаров говорит все время «мы». Мы приняли решение. Я бы хотел понять, кто мы. Является ли это мы, там группа среди участников списка, или это пересекается с участниками списка. Ну вот в дополнение к вопросу Альвины. Спасибо. Так, значит, участники списка не принимали участие в обсуждении, нужно ли делать эту рассылку или нет. В списке есть сотрудники Байпол, в том числе руководители организации. И принято было решение именно руководством организации Байпол сделать такую рассылку. Поскольку мы используем даже для агитации списка каналы Байпола, но с других каналов не существует. У нас есть телеграм-канал на 636 подписчиков, вот наш ресурс, да, или YouTube-канал на 5350 подписчиков у нас есть. Вот мы это используем для рассылки агитации, для нашего списка. И потому руководство Байпол приняло решение помочь списку и сделать такую рассылку. И если вы обратили внимание по тексту, там голосуйте за список номер 5 было в конце последнее предложение. Основное было примите, призываем вас принять участие в выборах. Основной текст. То есть 90% было призыв принять участие в выборах, а потом уже была сделана там дописка в конце. За кого менавіта? Да, за кого менавіта. Ну, конечно, сейчас бы я такого не написал. Но... Хорошо, дякую, господар Александр. Алена, твое питання. У меня будзе два пытання. Па-першае, я хацела бы удакладніць, ці працягваецца рассылка з гэтай чат-боту? Нет. То бок прыпыненая. То есть, нет, мы нажали на рассылку, и она рассылается пакетами небольшими в определенное время. Я спытала конкретно дакладна. Зараз, на дадзены момант. Нет. Ці рассылка ёсць для жыхароў Беларусі? Нет, докладный отказ нет. Дзякуй. Яшчэ скажыце, калі ласка, ці правильно я разумею, што вы выкарысталі чат-бот плана перамога ў сваіх выключна мэтах з мэтай перадвыбарчай кампаніі? Нет. Поясните, калі ласка, Я только что сказал. Я призывал белорусов принять участие в выборах, поскольку белорусы вообще об этих выборах не знают, что они проводятся реально. Скажите, калі ласка, вы рабілі статыстыку, і вы дакладна ведаеце, якой адсотак беларусаў не ведае про то, что будуць адбывацца выборы ў координационную раду? Откуль у вас такие звестки? Мы общаемся с участниками плана перамога, и они ничего не знают о выборах. Мы общаемся с знакомыми в Беларуси, они тоже ничего не знают об этих выборах. И интерес белорусов показан, 200 человек было на конференции. Да, Александр, я задаю вам питання, и я хочу почуть короткие отказы. И вы коммуникуете про чат-бот плана перамога? Наши источники говорят, что белорусы о выборах не знают ничего. Окей, мы почули. Давайте спынем гэта и дадим слово Альвина, хоча выказаться. Калі ласка. Там Ярослав еще руку держит. Был ранее, выбачаюсь, Ярослав, калі ласка, потом Альвина, потом Алена. Да, я хотел уточнить, просто мне не очень понятен один из ответов. Господин Александр, вы говорите, что вы постоянно коммуникуете про этот чат-бот
з падпісантамі, але ў нас ёсць дакладныя звесткі, скриншоты, дадзеныя і нават асабісты досвед у некаторых аб тым, што з моменту падпісання на чат-бот «Перамога» яны ніколі нічога не атрымоўвалі, і гэтае паведамленне было для іх першым і адзіным. Вы сказалі, я просто не зразумеў, што гэтым разам зрабілі рассылку больш вялікай. Маглі б вы патлумачыць, то бок вы не з усімі ўвесь час камунікуеце, а толькі з часткай, а зараз з усімі. Ці як так атрымоўваецца, што некаторыя ніколі нічога не атрымоўвалі, а зараз атрымалі? Мы коммуниковали с теми категориями людей, которые нам были интересны. Сначала мы отрабатывали определенные местности, да, потом мы отрабатывали определенные профессии, места работы, места службы. И, соответственно, конечно же, все не могли получить эти сообщения. И люди, кто-то, значит, удаляется, кто-то приписывается новый в чат-бот, да, через какое-то время. Даже повторно делать то же самое, все равно это не значит, что придет тем же самым людям. Бот же постоянно работает. Кто-то отписался, кто-то приписался, опять отписался и так далее. Номер поменял, новый зарегистрировал, приписался. Дякую. Альвіна Каліласка. Да, я хотела бы сместить нашу дискуссию в сторону безопасности и зачитаю немного некоторые пункты положения, поскольку в связи с тем, что поступило большое количество жалоб, пришлось изучить положение с этой стороны, и хочу указать, что согласно преамбуле положения приоритетом признается безопасность участников избирательного процесса на территории Беларуси. При подаче списка каждый кандидат соглашался с меморандумом, который его обязал исполнять все необходимые меры безопасности и защиты интересов участников кампании и граждан Беларуси. Соответственно, возникает вопрос, ставит ли рассылка чат-бота «План Перамога», ставит ли под угрозу безопасность граждан Беларуси. Ну и, безусловно, как адвокат могу сказать, что если человек находится, например, в отделе милиции, где-то, возможно, в центре изоляции, правонарушителей, и ему на телефон приходит такое сообщение, то его административное дело автоматически трансформируется в уголовное дело, да, ну, либо десятки других случаев, кто-то на работе заметил это сообщение, не знаю, доложил сотрудникам. То есть угроза нарушается, и, соответственно, в силу пункта 4.9.2 положение комиссии имеет право. В компетенцию комиссии входит, что отмена регистрации избирательных субъектов комиссия может отменить регистрацию в случае, предусмотренным положением. Пункт 7.2 положения предусматривает, что в случае, когда не соблюдаются требования положения, решение о регистрации избирательного субъекта отменяется. На мой взгляд, безопасность – это приоритет. Мы об этом неоднократно повторяли, и здесь пункт положения меморандума, самый главный пункт, как я считаю, был нарушен. И возникает вопрос, какие механизмы есть у комиссии в данной ситуации. И они также прописаны в положении, которое указывает, что комиссия имеет единственный фактический механизм реагирования, и это отменять решение избирательного субъекта. Соответственно, избирательным субъектом является список, поэтому прошу коллеги обсудить с этой точки зрения, высказаться, какое решение мы можем принять в этой сложившейся ситуации. Спасибо. Разрешите мне прокомментировать? Нет, пакуль не, калі ласка, включите микрофон, Александр, потому что Альвина звернулася до коллег, и я прошу выказываться коллег.
Калі ласка, Ярослав. Так, і я не бачу, ці всі колеги засталися. Да, пробачте. Уважаемая Альвина, вы просите нас перейти сейчас к вопросу, что мы можем сделать, но я прошу прощения, у меня все еще нет ответа на вопрос, в связи с чем. Вот я заслушал ответы, и должен признаться, мое восприятие этой истории, этого кейса и этих обращений проживает очень большую трансформацию, вот даже прямо сейчас. То есть, когда мы говорим про безопасность, совершенно я согласен со всеми, кто говорит, что эта рассылка была небезопасной. Однако, эту рассылку получили, насколько мне известно, поправьте меня, только подписанты чат-бота, заведомо небезопасного чат-бота. И люди, когда подписывались, или принимали решение не отписываться, или там не приложили очень сложных, но дополнительных усилий, чтобы отписаться, они были подписантами. То есть в любой момент им могло прийти не такое сообщение, что идут выборы, голосуйте за нас, а сообщение условно, бери в руки автомат, вперед на передовую. Такое сообщение тоже могло им прийти в этот же момент и точно так же подвергло бы опасности тех, кто его получил. Но пришло такое сообщение, какое пришло. Но люди добровольно подписались на заведомо или, как уже долгое время известный, опасный чат-бот. Можем ли мы возлагать ответственность за угрозы только на господина Азарова и полностью снимать эту ответственность с подписантов? Это первый вопрос. Мне кажется, что пока мы на него не ответим, мы не можем идти к вопросу о том, как нам реагировать. Второй вопрос, если мне очень печально, что ни кабинет, ни СТ не дали нам ответа на наши вопросы, но из открытых источников и ответов, которые нам дал господин Александр Азаров, вытекает так, что лично он принимал это решение вместе со своими коллегами не по списку, а по организации. Если этот чат-бот разработан его организацией, соответственно, только его организация несет ответственность и принимает решение за все, что рассылается и публикуется. Если там рассылается и публикуется какая-либо информация, это не дело комиссии. Если там рассылается информация о том, что проходят выборы, мы можем обращать на это внимание. Допустим, там не было бы призыва «голосуйте за нас», просто участвуйте в выборах. Как бы мы реагировали в этом случае? Еще раз, люди подписывались добровольно на этот чат-бот, и мы не знаем, в чем состоит, собственно, план Пирамога все эти годы. Как бы мы реагировали, если бы там не было призыва «голосуйте за нас»? В-третьих, я категорически не могу согласиться с тем, что говорит господин Александр, про то, что там только в конце списка написано «голосуйте за нас». Это не важно. То есть фактически мы обсуждаем кейс, когда организация, которая разработала, или заказала чат-бот, собрала подписчиков, разослала рекламное объявление для этих подписчиков, возможно, несет ответственность перед этими подписчиками, но не несет ответственность перед избирательной комиссией, потому что у нас, возможно, еще раз, я пытаюсь здесь быть рассудительным и понять, с чем мы имеем дело, чтобы не принимать никаких эмоциональных решений. Если используется этот ресурс, и мы понимаем, что он не административный, хотя сначала я так думал, а ресурс, который принадлежит организации, то в чем состоит нарушение положения, согласно которому мы сейчас принимаем решение? Нарушение положения, если и есть, то оно находится в этической плоскости, не в плоскости положения. То есть я не вижу на данный момент прямых нарушений. В этической плоскости мы не этическая комиссия Координационного совета. Мы видим много нарушений этических со стороны разных кандидатов и разных членов разных списков, прям каждый день. И в этической плоскости какое решение мы можем принять? Лично я думаю, что
мое мнение, простите, выскажу, что самым правильным способом сейчас было бы для господина Азарова самостоятельно, как офицеру, принять решение и снять свою кандидатуру из этого списка. Но это мое личное мнение. Я даже не думаю, что как комиссия мы можем выдавать такую рекомендацию или решение. Но в любом случае, когда мы будем принимать решение, мы будем действовать, исходя из того, что мы принимаем решение по отношению к выборчему субъекту, яким для нас является спис. Не спадар Азаров, не организация Байпол, ніхто заўгодна яшчэ, а спіс. Ну і вось з гэтых меркаванняў я прапаную рухацца далей. Дзякуй. Я удакладню на тое, што ты сказаў, Ярослаў. У нас ёсць звесткі ад людзей, якія пісалі нам скаргі і якія сцвярджаюць тое, што бот яны выдалялі і заблакіравалі, а рассылка ўсё роўна прыйшла. І вось у гэтым палягае галоўная прычына і галоўнае пытанне небяспекі. То бок людзі сцвярджаюць і пішуць, што я грамадзянін такі-то выдаліў, не падпісваўся на гэта, але я ўсё роўна атрымаў. І вось тут галоўны такі поінт, і добра, і дзякуй, што ты ўзняў гэтае пытанне і менавіта так яго прагаварыў, таму што вельмі рэзанансна і вельмі важна, каб усе разумелі усе дэталі і ўсю логіку таксама прыняцця рашэнняў і разглядання. Можа, камусьці гэта будзе падавацца, што мы тут час марнуем і мусолім, але, калі ласка, спадарства на ўсіх нас, тут прысутных, і ў тым ліку на спадары Александры, ляжыць велічэзная адказнасць зараз перад тым грамадствам, якое, калі мы скончым гэтую сустрэчу, будзе рваць нас на часткі. Таму мы прамаўляем все вельмі дакладна. Нагадаю, што гэта менавіта было так. Алена, у цябе рука была, калі ласка. Так, я хотела бы звярнуць увагу калегі на тое, што тут Ярослаў прагаварыў пра тое, што людзі маглі самастойна выдаліцца, і Алена пацвердзіла, што людзі выдаляліся і рассылка працягвалася. Я нагадаю, што з 21 траўня, калі пачалася рассылка, першымі адрэагавалі кіберпартызаны, якія далі дэталёвую інструкцыю дзеля таго, каб людзі маглі дакладна выдаліць гэты чат-бот. Я нагадаю, гэта не было зроблена з боку прадстаўнікоў плана «Перамога», то бок как зайсці яны напісалі, а как выйсці яны не напісалі, што паставіла пад дадатковую пагрозу людзей у Беларусі і ў замежжы тых, хто магчыма будзе павяртацца ў Беларусь. То бок мы па факце бачым, што інструкцыю дакладную далі трэція асобы, якія ўвогуле аніяк не прымаюць удзел у гэтай выбарчай кампаніі. І па-другое, я хацела бы зазначыць, што маючы вось такую рэзанансную справу, мы зараз абмяркоўвалі тых, хто прымае ўдзел у плане «Перамога», гэта супрацоўнікі Байпол, але адносчас пры ўсёй маёй павазе, непавазе, гэта зараз не мае аніякага сэнсу абмяркоўваць. Прабачце, калі ласка, калегі, але аніводны з чальцоў плана «Перамога» не ўзяў на сябе адказнасць за тое, што адбылося, не прынёс свае выбачэнні людзям, якія ўжо, магчыма, пастраждалі, і мы аб гэтым дакладна будзем ведаць у хуткім часе. І я тут у кантэксце асобных супрацоўнікаў альбо спісу цалкам ўсё ж такі бы аддала прыярытэт спісу цалкам, таму што ў іх было дастатні часу дзеля таго, каб і праінструктыраваць людзей, як сябе абезапасіць, і, як мінімум, прынесці свае прабачэнні за вось такую непрадуманую рассылку, якая паставіла пад пагрозу жыццё людзей. Дзякуй. Дзякуй, Алена. Зараз, Дзміцер, ты скажаш, удакладню тое, што адзначыў Ярослаў, што адпаведна палажэнню мы не можам выдаляць чальца спіса проста так сваім уласным рашэннем. На гэта ёсць толькі дзве падставы. Калі чалавек сам дае згоду і просіць яго выдаліць, альбо гэта адбываецца праз запыт лідара спісу. Мы можам выдаліць альбо выбарчы суб'ект, якім ёсць сам спіс, альбо сам чалец выдаляецца. Вось менавіта ў гэтым рэчышчы зараз ідуць абмеркаванні, каб усім было зразумела, аб чым ідзе гаворка. Зміцер, калі ласка. Так, дзякую. У мяне яшчэ некалькі кароткіх пытанняў да спадара Азарова. Спадар Александр, скажыце, калі ласка, ці добра ці правільна я вас зразумеў? Вы сказалі, што вы праз чат-бот праводзілі
верыфікацыю асоб, якія на яго падпісались, і камунікацыю з імі. Так ці не? Так, конечно. А скажыце, калі ласка, а тыя, хто падпісаўся, але верыфікацыю не прайшоў, яны атрымлівалі нейкія рассылкі у мінулым? Конечно. Мы не всех верифицировали. Мы верифицировали тех людей, которые нам нужны были. Но это вообще не для обсуждения в прямом эфире. А чему не для обмеркования? Потому что это секретная информация. И от нее зависит жизнь и безопасность людей, о чем вы сейчас очень много говорите. Зміцер, у чым менавіта палягае твоё пытанне? Логіка яго, можа, ты патлумачыш, што ты маеш на ўвазе? Ну, я ўсё-таки намагаюсь высветліць. І апошняе пытанне. Вы сказалі, што мэта стварэння бота – гэта аднаўленне законнасці і правапарадка, так? Изначально так. А якім чынам законнасць і правапарадак мусілі быць адноўлены ў Беларусі? Гэта недзе анансавалася, раскрывалася гэта было информация? Объявление, первое видео на нашем канале, объявление плана перемога, в котором мы это рассказывали. В общих чертах, то, что не является не секретным. Это был 2021 год. І вы лічыце, што падпісанты чат-бота ў Тэлеграме, яны абавязаны яшчэ глядзець ваш YouTube? Я ничего не лечу. Это было объявление плана. Таким образом. Другого варианта не было. Апошняе пытанне. Як вы лічыце, якім чынам заклік галасаваць за спіс нумар 5 можа спрыяць аднаўленню законнасці і правапарадка? Вообще использование ресурсов организации находится в компетенции самой организации. И она сама принимает решение, что делать со своими ресурсами. В том числе и вы, если у вас есть организация, я не знаю, вы принимаете решение, что делать с вашими ресурсами, которые есть у вас. И мы принимаем решение самостоятельно о наших ресурсах. У мяне арганізацыі не публічныя, яны камерцыйныя. Добра. Прабачце, спадарня старшыня, прабачце, калі гэта рэсурсы вашай арганізацыі, то вось усё ж такі якім чынам да гэтага дачыняецца офіс Светланы Ціхановскай, які мае паўнамоцтвы адключыць рассылку? Гэта ваш, ці правільна я зразумеў, што гэта быў ваш добраахвотны крок у іх бок даць ім гэтыя правы? Так, у мяне ўсё, дзякуй. У мяне будзе пытанне адносна ўсё ж такі бяспекі. Спадар Александр, калі вы рабілі гэтую рассылку, што было зроблена для таго, каб падбаць за бяспеку тых людзей? Я так разумею, вы самі гэта прамовілі, што вы хацелі прыцягнуць увагу людзей унутры Беларусі да выбараў і асабіста да свайго спісу. То маё пытанне палягае ў тым, у чым тады палягала бяспека гэтых людзей, як вы пра яе падбалі, калі вы рабілі гэтую рассылку, і наколькі у вас атрымалася зрабіць гэта небяспечна, вось на ваш погляд? Значит, чат-бот «Перемога», он безопасен. Об этом говорил, к примеру, Павел Либер в своих интервью, как специалист в области этих знаний. Никогда рассылка не являлась поводом к задержанию людей. Мы применяли все методы безопасности, какие только есть. Напрыклад, якія? Вот мы кажам зараз пра дадзены выпадак. Якія меры для бяспекі для беларусаў былі прыняты, каб яны бяспечна атрымалі гэтую рассылку і за гэта не селі за краты? Мы рассылали, сделали рассылку поздно вечером, ночью, когда люди находятся дома. И сама рассылка безопасная. Вы сейчас говорите,
фактически вы хотите что от меня? Я не понимаю. Все Ну, калі вы организации... лічыце яе бяспечнай, Подождите, сейчас. скажыце. Все. Все организации белорусские, находящиеся за границей, признаны экстремистскими, вся их деятельность уголовно наказуемая. Любая деятельность, те же ютубы, ролики, которые публикуют все другие белорусские деятели, если кто-то в Беларуси их просмотрит, за это установлена уголовная ответственность. Вопрос, безопасно ли этот ролик опубликован на ютубе. Ну, я вообще не понимаю логики вопроса. Я зараз не про YouTube, Так можно я предъявлять про ссылку. всем и Координационной Раде, избирательной комиссии, которая публикует на своем экстремистском ресурсе информацию. Если белорус ее прочитает, и это будет зафиксировано, значит, он будет отвечать. Не, ну тут перед трошки іншае, вашими. калі вы публікуеце на сваім рэсурсе і чалавек на яго заходзіць сам са свайго жадання, гэта адно. А калі чалавеку прыходзіць у прыватныя паведамленні без ягонага чакання і згоды, гэта зусім іншае, але я вас пачула. Вы лічыце, што гэта бяспечна, і вы выканалі Мы лічым, усе что меры это бяспекі. беспечно. Ну, я вас Не было ни пачула. одного подтвержденного факта, что наша рассылка привела к задержаниям. Дякую. Алена, калі ласка. Были только факты, когда люди, которые приезжали сюда за границу, они рассказывали, что их задерживали по другим поводам, но давали прочитать лист о том, что он был задержан за участие в плане перемога. Это люди давали интервью, по-моему, даже «Зеркалу». А они к плану перемога отношения никакого не имеют. Дякую, спадар Александр. Алена, калі ласка. Так, я хотела бы зазначыць, што перад тым, як рабіць масавую рассылку, можна было як мінімум, я не ведаю, людзей папярэдзіць, што мы з'яўляемся прадстаўнікамі плана перамоги. Калі ласка, калі вы лічыце, што для вас можа існаваць небяспека, я не кажу гэта ў кантэксце выбараў, я кажу гэта ў агульным кантэксце. Папярэдзіць людзей, што яны павінны выдаліць усе рэсурсы, якія нясуць для іх непасрэдна пагрозу. Гэта па-першае. Па-другое, аргумент з Ютубам ён не працуе, таму што калі чалавек выходзіць у Ютуб, ён робіць гэта тады, калі яму гэта зручна, і ён дае ацэнку бяспецы сваёй. Адпаведна, вось гэты кейс я здымаю аўтаматычна з разгляду, таму што ён нерэлевантны ў кантэксце прымусовага прыходжання СМС на тэлефон. І па-трэцяе, вы зрабілі ноччу рассылку. Я нагадаю, што ў Беларусі людзі працуюць на заводах у начныя смены, і калі ім прылятаюць падчас працоўнай вось такого кшталту паведамленні, вы можаце засведчыць аб тым, што вы усе меры бяспекі прынялі, вы папярэдзілі людзей, вы даслалі гэта ў бяспечны для іх час, і самае галоўнае, на чым я палягаю, гэта далі магчымасць пазбавіцца вашага рэсурсу беларусам. Я пакуль на вось гэтае пытанне, на жаль, адказаў слушных не пачула, і таксама хацела бы у вас спытаць фінальна, як паставілася да вас асабіста ваша каманда. Дзякуй. Так, по поводу, значит, регистрации. Когда люди регистрировались в план перемога, они знали, на что идут. Они понимали, что это риск. То есть они риск брали на себя. Это связано со всем. Любое участие в других организациях, поехать воевать в Украину, помогать быть волонтером офиса Светланы Тихановской. Это риск быть задержанным и осужденным по экстремистским статьям, так называемым. Поэтому каждый человек понимал при регистрации, когда он регистрировался, ему уведомлялось, что вам может прийти сообщение в любое время с этого бота. И человек понимает это изначально и дает согласие. Нажимает кнопочку «Я с этим согласен». Вот это ответ. Скажите, калі ласка, людзі, якія з 20-го года зарэгістраваныя ў чаце, яны таксама мусілі ў 24-м прадугледжваць то, што вы будзеце выпадкова рабіць рассылку? Каждый человек при регистрации, я еще раз повторяю, не пораўноўвайце, калі там ласка, не говорится, в каком году. 24-й. Смотрите, когда вы регистрируетесь, там нету никаких сроков. Там не сказано, что тебе придет сообщение в течение 6 месяцев. Если не придет, то вообще не придет никогда. Ну, я разумею, што недоінфарміраванасцю вы наўмысна ўвелі людзей у падман. То бок вы іх не праінфарміравалі цалкам. Я прошу спыніць спрэчку, спадарства. Зам'юце, калі ласка, ваши микрофоны. Замьюте, калі ласка. А еще на второй части, подождите. Что мы не попередили. Значит, когда мы создали наш канал YouTube, у нас первый был похищен, мы летом 23-го создали
второй. Значит, в этом канале первый ролик или второй является о том, как правильно выдалиться с плана перемога. Мы обратились к людям, что Ну, вось люди... людзі если у них- выдалілись і ім зноў прыйшла рассылка. Як вы гэта патлумачыце? Людзі пішуць, мы А выдалілі. это получается, значит, это сама функция любого бота. Любой бот при удалении может быть восстановлен. Любой, не только плана перемога. То бок выйсці няма. Выйсти нема. Удалить, ну, инструкции киберпартизаны дали, и мы его, по-моему, мы публиковали его у себя, не помню. Вот последняя информация была, как удалить аккаунт. Правильно, чтобы бот больше не восстановился. То бок папярэдняя А не, інструкцыя, подождите, якую мы у вы себя давалі, в посте это давали. Мы в посте это дали, вот буквально, наверное, вчера. Ясно. Мгм. По факту, калі ўжо все адбылося. Ярослав, калі ласка. Сударыня старшыня, у меня есть уяўленне, что мы атрымалі ўсе адказы. Я, напрыклад, запэўніўся ў сваім меркаванні, яно будзе непапулярнае, адразу скажу, але я не ведаю, да чаго вядзе наступнае абмеркаванне. Я бачу, што спадар Азараў так ці інакш несе адказнасць маральную ці згодна з правіламі GDPR, ці якую згодна яшчэ перад падпісантамі чат-бота. Гэта яго стасункі як лідара арганізацыі і ўладальніка чат-бота, яго стасункі з падпісантамі. Яны нас турбуюць, яны турбуюць грамадства, але так ці інакш гэта і іх адносіны, людзі добраахвотна падпісваліся, яны могуць быць незадаволенымі тым, якія паведамленні дасылаюцца, але што паведамленні дасылаюцца, гэта часткова іх, скажу, даже больш наша адказнасць. Але гэта не здымае там некаторых іншых пытанняў, на якія мы адказы не атрымаем. Все магчымыя адказы мы ўжо атрымалі, я прапанаваў ставіць пытанне на галасаванне. Пытанне, ці мела месца быць з боку спадара Александра Азарова, як прадстаўніка спіса закону правапарадак і парушэнне мераў бяспекі беларусаў праз гэтую рассылку. Таксама мы казалі адразу пра парушэнне этычных і камунікацыйных нормаў. Гэта што тычыцца зместу самого гэтага паведамлення. Нагадаю, што змест паведамлення быў наступным, калі дадзіце мне хвілінку, зараз, калі спадарства, калі ў каго ёсць, вось у мяне. Паважаныя беларусы, заклікаем вас прыняць удзел у выбарах коордынацыйную раду з 25 па 27 мая. Прагаласаваць можна бяспечна па спасылцы на афіцыйных рэсурсах коордынацыйнай рады. Галасуйце за вашых прадстаўнікоў, закон і правапарадак, спіс нумар 5. Тут як бы прыцягнення ўвагі да спісу. І ці мела месца быць парушэнне, калі людзі не давалі сваю згоду, але атрымалі гэтую рассылку, і тут сам спадар Александр Азаров пацвердзіў, што гэта магчыма, нават калі людзі выдаляюць бота, яны без жадання ўласнага атрымліваюць гэтую рассылку. Да, если они неправильно удаляют бот, я немножко, извините, добавлю. Так. А як правильно іх ніхто не навучыў? А як правильно аб гэтым усе СМІ кажуць кожны месяц. Добра, дзякуй. Ставім на галасаванне спадарства. Ці Ярослав, у тебе заўвага ёсць? Не заўвага. Я б хацеў першае прызваць вас, калегі, прабачце, што я гэта раблю. Я ведаю, што вы адказныя людзі, но прызваць да непрадзятасці ў вырашэнні пытання, уявіць сябе, што гэта схематычная ситуация. Это первое. А по-другое, нечто важное хотел сказать, Василий забыл. Ладно, пробачьте, забылся.
Тады, калі ласка, калегі, давайте выкажемся, ці лічыце вы, што мелі месца быць наступныя парушэнні, альбо якое з іх, калі вы лічыце, што некаторыя не мелі месца быць, таксама выказваецесь, галасуем, ці мелі месца быць такія парушэнні. Александр, калі ласка, адключыце пакуль ваш мікрафон. Выказвайцесь, калегі. Ну, я уже высказала свое мнение по поводу того, что я считаю, что есть нарушение основного принципа, предусмотренного в положении. Безопасность, она не соблюдалась. И я понимаю, что каждый, кто подписывается на телеграм-каналы, чат-боты, он несет персональную ответственность, что не исключает ответственность иных лиц. Потому что если процедура является очень сложной отписки и удаления, и возможен риск того, что удаленный чат-бот может быть восстановлен сам по себе, это несет безопасность участникам, гражданам Беларуси. Также хочу сказать, что при подписке на этот чат-бот все же информация распространялась немного иная. С какой целью этот чат-бот создается? И я считаю, что рассылка о выборах, об агитации, о привлечении, независимо от того, об агитации за свой список или о привлечении участников для голосования, это не соответствует цели создания данного чат-бота. Поэтому я считаю, что нарушение присутствует. Дякую, Альвіна, калі ласка, калегі. Ну, я долучусь до Альвіны. Я лічу, што ёсць яўнае парушэнне і чат-бот выкарыстоўваўся не з той мэтай, за якой стварваўся. Дзякуй. Зміцер. Дзякуй. Так, я лічу, што парушэнні былі, яны больш, напэўна, звязаныя з маральна-этычным бокам гэтага пытання, таму што нам усе абставіны, у тым ліку тэхнічныя абставіны наконт таго, як функцыянуе гэты бот, высветліць папросту бракуе часу, па-першае, па-другое, гэта даволі складана. Але парушэнні былі, яны звязаны з пытаннямі бяспекі. У мяне ўсё. Андрей? Ну, я соглашусь с коллегами, с Альвиной, с Килем. Я считаю, что данная рассылка была поставлена под угрозу безопасность граждан, особенно на территории Республики Беларусь. Поэтому у меня все. Ярослав? Я не погоджусь с вами, коллеги. Я сам не задоволен тем, что такая рассылка отбылась. Але вось нам апроч іншага афіцыйная скарга, напрыклад, ад спадара Іллі Міронова ёсць. У сувязі з неправамернасцю выкарыстання чат-бота, піша ён. І вось ці ёсць у гэтай сітуацыі неправамернасць. Выдатнае слово для тэарэтыкаў юрыспрудэнцыі. І там пытанне, ці належыць бот Азару. Вось мы пачулі, што належыць, прынамсі арганізацыі Белпол. Правамернасць высвятляецца зараз не нами па карыстанню рассылкі. Гэта не пытанне выбарчай камісіі. Я лічу, што тут спадар Азару, прыняўшы такое рашэнне, парушыў некалькі пунктаў, якія я бы гатовы быў бы абмеркаваць этычных, але я не лічу, што ёсць парушэнне палажэння аб выбарах. І я згоден з яго аргументам. І нават часткі, якая тычыцца бяспекі? Вось тут я якраз пачаў адказваць. Я згоден з яго аргументам, што не толькі чат-бот перамога дасягнуты да беларусаў у Беларусі з'яўляецца рызыкай, але і там трансляцыя і прагляд нашага паседжання і шмат чаго яшчэ можа быць рызыкоўным, і людзі таксама
павінны гэта разумець. Але мы не дасылаем у наше пасяджэнне ў асобку без ведама людзей. Абсолютно дакладна мы гэтага не робім. Але калі падпісваешся на чат-бот, ты ведаеш, што можаш атрымаць паведамленне праз некаторы час. Яшчэ раз, я папярэджу, маё меркаванне не будзе папулярным, але я думаю, што этычныя парушэнні ёсць, а юрыдычных няма. Таму я ўжо сказаў, падкрэслю, я б, калі б быў на месцы гаспадара Азарова, я бы самастойна зняўся са спісу, каб спіс мог далей удзельнічаць у выбарах як бы з гэтым фактам. Але гэта не моя справа гэта рабіць, это ваша справа рабіць ці не рабіць. А для спісу я б сказаў так, калі мы згодны з тым, што гэтыя этычныя, на вашем меркаванні не толькі этычныя парушэнні былі зроблены аднім чалавекам, а не спісам, то нам трэба разглядаць два пытанні. Першае, ці ёсць парушэнні, і гэта зараз на галасаванні, а другое, што з гэтым рабіць, хто адказны за гэтыя парушэнні, спіс ці не спіс. І толькі пасля гэтага, што мы можам зрабіць? Гэта працэдурнае дапаўненне. Но я ўжо выказаўся, я не згоден з вами, на жаль, калегі, сёння такі дзень, першы раз у гісторыі выбарчай камісіі, мы з вами не пагаджаемся, ніколі такога не было. Нормальны дэмакратычны працэс. Альвіна, калі ласка. Да, я хотела бы сказать, что прощения. Я абсолютно понимаю логику Ярослава. И когда я начинала думать об этом кейсе, она начиналась именно с этого. Поэтому я абсолютно понимаю. Но, в свою очередь, я хочу, может быть, где-то и вопросы Ярославу задать. То есть, имея выборы классические, да, мы имеем кодекс о выборах, да, в котором может быть прописан... Простите, это мой пес, не выдерживает. В котором может быть прописан порядок агитации и запрещенный порядок агитации. Да? В некоторых странах, например, это может быть определенная символика, да, которая не может быть, или пропаганда чего-то. У нас выборы немного отличаются от классических, и поэтому один из основных принципов, который был заложен, это безопасность. Как правило, в классических выборах такого вопроса не возникает в принципе, да, поэтому здесь, продолжая анализировать и думать на эту тему, соответственно, мое понимание трансформировалось. Поэтому если у нас один из главных принципов заложен как безопасность, и он обязывает всех участников процесса и субъектов его соблюдать, тогда вопрос к Ярославу, какое должно быть, какие действия должен осуществить избирательный субъект, чтобы этот принцип был нарушен, если в этой ситуации его недостаточно. Спасибо. Я думаю, это очень хороший вопрос. У меня есть очень плохой ответ. Но поскольку у нас сегодня особенное заседание комиссии, некоторые члены комиссии, очень уважаемые мной люди, искренне позволяют себе высказываться на тему, например, гендерных квот и своего отношения к ним. Разрешите мне тогда высказаться в ответ на ваш вопрос, Алина. Я считаю, что этот принцип задекларирован у нас, но он невыполним. Я имею в виду принцип безопасности, вот как мы со списком Розы Трамбековой обсуждали, да, что там есть гендерные вещи, мы можем думать, справедливые они, несправедливые, выполнимы, невыполнимы, так и здесь. Если Координационный совет задекларировал, что это главный принцип безопасности, но со всех сторон предсказуемо всем участникам процесса, в том числе избирателям, как бы грозят опасности и угрозы заведомо, то я думаю, что это красивая декларация, которая невыполнима. И следует это признать, и там, когда будет рефлексия избирательного процесса после его проведения в Координационном совете номер 3, возможно, они это сделают, было бы, наверное, правильно. Я думаю, на это следует обратить внимание. Нет механизмов обеспечения безопасности, есть как-то градация рисков,
но заведомо известно, что это опасно. Вот такой у меня ответ, простите. Коллеги, я хочу у нас сумління. усіх повернуть у конструктивное русло, тому що дэбатаваць мы можем, конечно, бясконца і выказваць свае меркаванні, але мы павінны прыйсці к пэўнаму рашэнню. Я яшчэ не выказывала свае меркаванне датычна таго, што я думаю наконт магчымых парушэнняў. Я лічу асабіста, што парушэнне бяспекі мела месца быць, асабліва з улікам таго, што калі людзі выдалялі бот, а потым ён аўтаматычна ўзнікаў знянацку з такімі паведамленнямі, гэта прамое парушэнне бяспекі. Канешне, што не складае адказнасці з людзей, якія, можа, неадпаведным чынам яго выдалілі, але тым не менш большая адказнасць на тых, хто робіць гэтую рассылку, з улікам таго, што чалавек можа быць там карыстальнікам не зусім умелым. І таксама я лічу, што мела месца быць парушэнне этычнай і камунікацыйнай нормы, таму што, як пішуць людзі, яны не чакалі, што да іх будзе прыходзіць рэкламная рассылка з боту, які быў створаны і на які яны падпісвались як на бот у экстрэнай камунікацыі падчас там нейкіх экстранных выпадкаў, да якіх яны сябе рыхтавалі альбо былі гатовыя. Прынамсі, на момант подписки, можа, ўжо да той час яны змянілі сваё меркаванне, ніхто ў іх не спытаў, а рассылка прыйшла. І трэцяе, я лічу, што мела месца быць парушэнне менавіта заканадаўства аб тым, што чалавек атрымлівае тое, на што згоду не даваў. Гэта маё асабістае меркаванне, і зараз мы можам пераходзіць да таго, што мы павінны прыняць рашэнне, калі большая частка схілілася да таго, што парушэнні мелі месца быць, якую працэдуру мы зараз будзем выкарыстоўваць і што мы будзем прымяняць адносна спіса закон і правапарадак. Нагадаю, спіса, таму што мы не можам выдаліць чалавека са спіса без яго уласнага жадання альбо заявы лідара спіса. У выпадку са спісам закон і правапарадак лідарам спіса з'яўляецца непасрэдна сам спадар Александр Азараў. Іншага чалавека няма, які ініцыюе яго выдалення, калі іншага не прадугледжана. І мы не атрымлівалі, як сказала раней Алена, ніякіх паведамленняў ад самого спіса закон і правапарадак, якія бы ставілі пад сумнеў дзеянні свайго лідара, не пагаджаліся з ім, альбо выносілі яму нейкі вотум недаверу, альбо нейкім чынам пыталі нас, запытвалі зняць яго, альбо нейкім чынам нават асудзіць яго дзеянні. То вось з улікам усіх гэтых абставінаў, калі ласка, паважаная камісія, якія у нас ёсць магчымасці, насамрэч іх не шмат. Альбо чалавек заяўляе аб сваім выхадзе і здымаецца са спісу, і спіс застаецца удзельнічаць у выбарах, альбо спіс здымаецца цалкам, трэцяга варыянту няма. Выказвайцесь, калі ласка. Алена. Я бы дадала, ўсё ж таки падзяліла варыянты, таму што у нас зараз пытанне стаіць і да самого спадара Азарова, і да спіса спадара Азарова. Таму я бы папрасіла спадарню старшыня вас раздзяліць гэтыя дзве опцыі, і мы альбо галасуем за зняццё спіса цалкам, альбо мы прапануем спісу тэрмінова, як Розе Турарбекавай, замяніць лідара спіса, і ў гэтым выпадку правесці дадатковае галасаванне выбарчай камісіі, зноўку па пытанні, каб мы маглі надаць ацэнку спісу цалкам, ацэнку іх дзеям і правесці галасаванне, што рабіць далей з самім спісам. Дзякуй. Дзякую, Алена, слушная заўвага. Тады ставлю на галасаванне пытанне, ці лічыце вы вартым надаць магчымасць спадару Александру Азарову зняць сваю кандыдатуру з удзелу у выбарчым спісе і ў выбарчым працэсе ад спісу закон і правапарадак. Калі ласка, выказвайцесь. Ці нам патрэбна для гэтага галасаваць? Так, я ставлю гэта пытанне на галасаванне. Я папрошу выказацца, ці згодны вы з тым, каб даць спадару Александру Азарову такую магчымасць, як мы далі папярэдняму спісу, зняць сваю кандыдатуру, то бок да раніцы, я маю на увазе не проста зараз, а там даць час, як спадарыня. Даць час мы можам таксама даць час да 9 раніцы. Канешне, аднолькава. Даць час, альбо зараз гэта зрабіць, альбо даць час да 9 раніцы зняць сваю кандыдатуру з удзелу ў спісе. Калі ласка, галасуем за гэтую прапанову. Алена.
Ну, я бы не давала час, пакуль гаспадар Александр зараз знаходзіцца з намі, ён можа прыняць рашэнне, разумеючы, якая сітуацыя склалася. Я адмаўляю яму ў працягванні і наданні дадатковага часу. Дзякуй. Ярослав, калі ласка. Я бы таксама быў супраць, але зусім на іншых падставах. Перш за ўсё, у мяне няма пытанняў да спісу, і я ўсё ж лічу, як вы ўжо ведаеце, што гаспадар Азараў не павінен адказваць за гэта перад выбарчай камісіяй. Я лічу, што весь спіс мусіць удзельнічаць у галасаваннях. Грамадзяне, якія галасуюць самі, могуць праз галасаванне выказаць падтрымку ці не падтрымку, выказаць сваё стаўленне да гэтага спісу і да яго лідара, і я б не залішаў іх гэтай магчымасці. І таму я ўвогуле не думаю, што гэта варта рабіць, але гэта не пазбаўляе нікаго з удзельнікаў выбараў, уключаючы гаспадара Азарова, зняцца ў любы момант, як мы гэта ўжо ведаем. Я не зразумела, ты галасуеш зараз за прапанову даць магчымасць... Я супраць прапановы, тому што я думаю, што спіс увогуле павінен удзельнічаць у выбарах разам з Александром Азаровым. Все, Дякую. мы пачулі твоё меркаванне. Калі ласка, калегі, выказвайцесь. Дміцер. Я устрымаюсь, тому што тут забагата белых плям і няпэўнасцей, і устрымаюсь з фармуліроўкай прыкладна такой самай, як у Ярослава. Хай вырашаюць выбаршчыкі. Дякуй. Дякую, Змитер. Альвина? Ну, в связи с тем, что положение прописано таким образом, что исключать можно только целиком список, мне кажется, необходимо дать возможность. То есть я за то, чтобы было время до завтрашнего дня как-то решить этот вопрос. Андрей, калі ласка, ваше меркаванне. Я думаю, что есть все возможности и основания решить вопрос сегодня. Поэтому я поддержу Филин Минскую и буду голосовать против. Я таксама буду галасаваць супраць, і я б хацела пачуць ад гаспадара Александра Азарова ці з улікам таго, што ўсё ж такі большая частка нас прагаласавала за тое, што парушэнні ўсё ж такі маюць месца быць. А калі парушэнні маюць месца быць, то за гэтае парушэнне трэба несці камусьці адказнасць. І калі сам спіс адказнасць за гэта, калі нясе ту ўскосную, то гаспадар Александр Азараў нясе за гэта адказнасць наўпрост, таму што ён яе пацвердзіў, на сябе ўзяў. Таму я буду галасаваць за тое, каб даць магчымасць гаспадару Александру Азарову самастойна зняцца з гэтых выбараў і тым самым даць магчымасць спісу захаваць удзел у іх. І у нас атрымліваецца 3 супраць 3, так? 3 за, 3 супраць. Правильно я подлічила? Так? Так. Здаецца, правильно я подлічила. Не, у нас 3 супраць, 2 за, і Зміцер устрымаўся. І Зміцер устрымаўся. 3 супраць, 2 за, Зміцер устрымаўся. Так, выбачаюсь, дзякуй за удакладненне. Тады рашэнне прынята. Гаспадар Александр Азараў, вы чулі ўсё, што адбывалось, таму выбарчая камісія надае вам магчымасць зняцца самастойна з выбараў, як лідар і як чалец камісіі зрабіць самаадвод і тым самым захаваць спіс, закон і правапарадак да ўдзелу ў выбарах. Я дам вам магчымасць до 9 раніцы. Я прагаласую за то, каб у вас была гэтая магчымасць, і прагаласую толькі з таго, што я за тое, каб ва ўсіх былі роўныя ўмовы. Калі мы папярэдняму спісу далі гэты час на падумаць, то я галасую за то, каб у вас таксама быў гэты час на падумаць. Да 9 раніцы заўтрашняга дня па Варшаве мы просім афіцыйна накіраваць на пошту выбарчай камісіі ваше рашэнне. Калі гэтае рашэнне не будзе
прынята, то адпаведна будзе зняты спіс. Гаспадарства, мы павінны асобна галасаваць за гэта, што спіс будзе зняты. Винные, конечно. Павінны, Тады я ставлю яшчэ на галасаванне пытанне аб тым, калі спадар Александр Азараў не прыме рашэнне здымаць сваю кандыдатуру, ці лічыце вы вартым зняць увесь спіс закон і правапарадак з выбарчага працэсу. Калі ласка, выказвайцеся. Алена, калі ласка. Ну, зноўку падкрэслю, у мяне пытанне і да яго, і да спісу цалкам адпаведна зноўку, калі спадар Азараў не сыходзіць самастойна, адпаведна, тут вынікае галасаванне, спіс здымаецца цалкам, і нават калі ён сыходзіць, таксама я лічу неабходным правесці галасаванне і даць ацэнку спісу непасрэдна і іх дзеям у гэтым выпадку і прагаласаваць за спіс асобна, незалежна. То бок я маю на ўвазе, мы будзем галасаваць, я прапаную прагаласаваць за спіс у любым з выпадкаў, альбо з спадаром Азаравым, альбо без спадара Азарова. Дзякуй. Я пачула, тады удакладняю, зараз галасуем за спіс без спадара Азарова. Ярослав, калі ласка. Нет, зараз мы не голосуем за спіс. Я думаю, что мы чекаем. Пробачьте, просто процедурное питание. Наколькі я разумею, вырашылі, што до 9 раніцы чакаем адказ спадара Азарова. Потым галасуем за спіс, гледзячы з таго, як... Не, галасуем мы зараз, Ярослав, як мы гэта зрабілі са спадарняй Розай Турарбекавай, каб у нас ужо было о 9 раніцы рашэнне і алгарытм нашых дзеянняў у некалькіх выпадках. Зразумела. На жаль, я павінен сказаць, што заўтра о 9 раніцы я не змагу прысутнічаць, але ў мяне рашэнне ёсць ужо зараз. У любым выпадку, якое бы рашэнне не прыняў спадар Азараў ці яго чальцы яго спіса, я супраць выдалення гэтага спіса з удзелу ў выбарах. Дзякуй. Андрей, калі ласка. Да, ну, я бы поддержал, конечно, Ярослава, ну, раз решили так, значит так. Но что касается мнения Ярослава, то по процедурному вопросу, если он не сможет завтра присутствовать, то сегодняшнее мнение, к сожалению, наверное, учитывать будет нельзя. Мне так кажется. Потому что заочно говорить, я завтра буду голосовать против, но может, ночью кто передумает, поэтому не знаю, я тут не совсем Таму согласен. спадарства, не, я тут хочу удакладніць, заўтра ніхто не галасаваць не будзе. Я не разумею ўвогуле, аб якім заўтрашнім галасаванні ідзе гаворка. Мы зробім так, як мы зрабілі са спіскам «Наша справа». Мы сёння прымаем рашэнне, і які алгарытм выбере сам выбарчы суб'ект, адпаведна таму мы будзем дзейнічаць. Калі чалавек выбере зняцца са спісу, мы дзейнічаем так. Калі ён выбере не зняцца са спісу, дзейнічаем так. Ну, тут рашэнне прынимаецца тут і зараз, а час надаецца просто людям падумаць і прыняць рашэнне, ну, таму што нам-то зараз нішто не перашкаджае яго прыняць. Вы не пагаджаецесь, Андрей, ці што? Ну да, немножко это как-то условное решение. Если будет так, то будет так, а если так, то будет так. У папярэднім выпадку мы так зрабілі. Мы то самое зрабілі ў папярэднім. Мы ж зрабілі так со наверное, это не совсем все-таки. Наверное, не совсем правильно. Ну, наверное, если решили, значит... Ну, я не совсем согласен. Не згодны з чым, з таким алгарытмам дзеянняў? Ну, получается условное решение, да, условно. Если да, я бы, конечно, все-таки действовал по классике, если... То есть посмотреть, как оно будет. Если оно будет так, значит, все равно надо голосовать, наверное. Но одно другого не исключает. Ну, тады мы будем голосовать у працоўным парадку, калі гэта так важно для того, каб выканаць такую працу. Ну, я высказываю свое мнение, да, потому что даже але што решение... тычыцца зараз рашэння аб тым, ці захаваць спіс, калі, напрыклад, спадар Александр Азараў вырашыць выйсці з яго. Ну, мы можем сейчас только, да, может, тут только какие-то алгоритмы придумывать, но решение, насколько я помню, из даже науки гражданского права, что решение суда под условием не допускается. Вот. Поэтому условно решение, если будет так, значит, то будет так. Значит, завтра мы будем принимать решение у працоўным парадку. Я думаю, так будет правильно. Окей. Зміцер, калі ласка. Я устрымліваюсь по мотивах, якія я агучыў раней. Дякуй. Альвина? Ой, такого болезненного
болезненного заседания я еще не помню, потому что понимая, как в нормальной ситуации это бы происходило, да, что есть нарушения, есть кодексы, есть административный механизм, нарушаете пункт в выборах, получаете, условно говоря, ответственность административную, может быть, уголовную, в зависимости от стран, да, и получаете денежное наказание, да, штраф в каком-то размере. В нашей ситуации, получается, мы какие-то функции, наша комиссия в себе включает как бы компетенцию разных органов, да, которые в нормальном государстве должны были бы быть разделены. Поэтому вот лично для меня сегодняшние все решения сложные, потому что они не совсем традиционные. Поэтому очень большое количество жалоб и очень сильный резонанс в обществе. И я понимаю, что ничего не сделать это нельзя. Положение нас ставит в такие рамки, в которых наши возможности являются только исключением его избирательного субъекта целиком. То есть мы не можем по другим кейсам, мы неоднократно повторяли, что мы сами исключить конкретно одного человека не можем, не в состоянии, и других каких-то рычагов и механизмов нет. Поэтому нарушение было. В случае, если не будет, не поступит заявление от господина Азарова о том, что он свою кандидатуру снимает, значит, комиссия остается один вариант – исключить список целиком. То есть я не вижу каких-то иных вариантов, и я с этим согласна. Ну, я так само усе выказались, так? Я так само выкажу за тое, што я падтрымліваю, што у выпадку, калі спадар Александр Азаров, па-першае, даць яму магчымасць зрабіць самаадвод, а па-другое, у выпадку, калі ён гэтага не зробіць, то я буду галасаваць за тое, каб зняць спіс з удзелу ў выбарах. Так, Алена, калі ласка. Я хотела бы удакладніць, зноўку мы па колу ходзім. Пытанне стаіць у самім спісе незалежна ад таго, ці там з'яўляецца спадар Азаров, ці не з'яўляецца. Я галасую супраць спіса цалкам, не гледзячы на тое, што ці прысутнічае там спадар Александр, альбо не прысутнічае, паколькі яго калегі не зрабілі аніводнага кроку дзеля таго, каб спыніць гэта ўсё тое, што адбываецца, і элементарна не папярэдзілі людзей і не прынеслі свае прабачэнні. Дзякую. Я са свайго боку падтрымліваю гэтую пазіцыю, таму што калі спіс разглядаць як каманду, то таксама яна нясе адказнасць за свайго лідара, але спадарства трэба зараз нам фіналізавацца, і з улікам таго, што галасаванне у нас такое трохі дзіўнае адбылася, расцягнутае, ўсё ж такі давайте фіналізуем, якое мы прынялі канчатковае рашэнне па гэтым пытанні. Я зараз яго агучу, калі вы са мной не пагадзіцеся, удакладніце, калі ласка. То бок мы прызналі, што парушэнні мелі месца быць. Большая колькасць чальцоў схілілася да таго, што парушэнні мелі месца быць. Адпаведна гэтаму, за гэтае парушэнне мы не можам зняць уласна самі спадара Александра Азарова, мы можам зняць толькі спіс, але большая частка прагаласавала за тое, каб даць магчымасць спадару Александру Азарову зрабіць самаадвод. І даць час на тое, каб да 9 раніцы ён гэты самаадвод камісіі прадаставіў. І тады ўжо на аснаванні гэтага мы ў працоўным парадку прымем канчатковае рашэнне пакідаць спіс ці не пакідаць. Скажыце, калі ласка, ці правільна я зразумела ход нашых думак? Ярослав, калі ласка.
Я не згоден з таким падыходам, прабачце, працэдурна. Калі памятаеце, гаспадарыні Розы, я запытаў, ці ёй патрэбен гэты час. І яна адказала, так, патрэбен. Гаспадара Азарова мы не запытваліся, мы проста вырашылі, што ён можа... Вельмі слушная заўвага, давайте спытаем. Дзякуй, Можа, яму Ярослав. гэта не патрэбна, і тады давайте... Давайте. Спадар Александр, скажите, калі ласка, ці патрэбны вам час, каб падумаць над тым, ці хочаце вы здымаць свою кандидатуру? Конечно, потребно. Мы не обсуждали этот вопрос с командой. Нужно обсудить. Но я хотел бы еще сделать несколько реплик. Значит, я юрист, да, и тут большинство юристов находится. Я не услышал обоснований нарушений безопеки. Я услышал только то, что высказывались мнения каждого. Я считаю, что было нарушение, я считаю, что не было нарушения. Это все. Значит, любой суд проходит с обоснованием. Нужно обосновать. И я бы хотел получить от вас, если это возможно, обоснование моих нарушений. Не просто на словах, в кратких фразах, а именно обоснование. Второе. Я изучил регламент, и я не нашел возможности исключать мой список из голосования. Хотел бы также услышать, на основании каких конкретно пунктов, статей можно исключить мой список, снять его с избирательной гонки. Гаспадар Александр, слухайте, мы тут ужо 2,5 гадзіны, калі не больш распавядаем аб тым, якія парушэнні былі на наш меркаванне здзейснены, і спасылаясь пры гэтым на мемарандум і на преамбулу палажэння аб выбарах, у якой прапісана дакладна, што бяспека з'яўляецца прыярытэтам. І менавіта пра гэтае парушэнне яшчэ раз вам агучваю, што за парушэнні былі, на наш погляд, здзейснены гэтай рассылкай. Гэта парушаны правіла бяспекі беларуса, унутры беларуса, парушана права беларуса не атрымліваць інфармацыю, якую ён не хоча атрымліваць тым, што праз выдаленне бота ўсё роўна прыходзіць гэтая інфармацыя. І трэцяе парушэнне былі парушаны этычныя камунікатыўныя нормы, якія у тым ліку павязаныя з тым, што людзі атрымліваюць інфармацыю рэкламнага характара, дзе вы рэкламуеце сябе і свой спіс, а не рэкламуеце выбары ўвогуле. І па-другое, звязанае з тым, што яны атрымлівалі гэтую рэкламу, агітацыйную рэкламу праз канал, на які яны не пагаджаліся. То бок яны не зайшлі на ваш уласны канал і не паглядзелі ваш агітацыйны ролик, а вы яго прыслалі ім у асобку, не спрасіў іх папярэдне, а хочуць яны гэта бачыць і чуць, ці не хочуць, бяспечна гэта для іх ці небяспечна. Скажыце, калі ласка, што не ясна з таго, што я сказала? Я юрист, и при всем моем уважении я не услышал обоснования. Это не обоснование. А мы это почули просто вас... мнение без ссылок на конкретные статьи, законы и так далее. То есть это вы высказываете свое мнение как меморандум и человек. положение о выборах. Спадар Александр, калі вы подаваліся у якасці выбарчага суб'екта, вы пагаджаліся, который я нарушил. Вы пагаджаліся з правіламі положення і з меморандумом. Вы подписали згоду выконваць меморандум и положение об выборах. Гэта была умова падання спіса. Менавіта вот до гэтага закона, коли это можно назвать законом. Я хочу услышать, какой пункт конкретно я нарушил и в чем выразилось это нарушение. Ну это же правильный вопрос. Не просто мы хотим исключить Александра Азарова, он нам не нравится, давайте проголосуем. Он нарушил все, давайте его выгоним. Нужно пункт и обоснование, что в чем заключились мои действия. Что я нарушил? Вот конкретно, вот написано фабула. И обоснование должно быть. Я этого не услышал. Гаспадар Александр, спецыяльна для вас я зачытваю преамбулу палажэння, прымаючы да ўвагі прыярытэт бяспекі удзельнікаў выбарчага працэсу на тэрыторыі Беларусі. Спадзяюся, што такое преамбула і што такое палажэнне тлумачыць зараз не трэба. Далее, дадатак 1 у палажэнні, які называецца мемарандум,
аб прынцыпах і правілах удзелу ў выбарчай кампаніі ў Каардынацыйную раду Беларусі напісана ў гэтым мемарандуме выконваць этычныя камунікатыўныя нормы і правілы падчас правядзення агітацыі публічных выступаў, у тым ліку правілы этычнага кодекса Каардынацыйнай рады, выконваць усе неабходныя меры бяспекі і абароны інтарэсаў удзельнікаў кампаніі і грамадзян Беларусі. Этычны кодекс Координационной рады я уже зачитывать не буду. В чем выразилось невыполнение? Я не понял. Я выполняю этичные нормы, да, должен выполнять. Какие этичные нормы я не выполнил? Вообще, что такое этичные нормы? В чем они выражаются конкретно? Какие? И какие я не выполнил этичные нормы? Ну, это простой юридический вопрос. Мы сейчас принимаем, вернее, вы принимаете очень серьезное решение. Что треба еще раз проговорить. Можете не отвечать, конечно, это ваше дело. Нет, у меня как юриста вот такие вопросы. Я, честно, не понял из всего заседания. То бок вы не зразумели, что коли человек не давал сгоду на отрымание информации... Он давал сгоду, когда зарегистрировался в план перамога, он нажал на кнопочку «Я согласен с тем, что мне придет уведомление». Всё. Але коли он выдалил этот чат-бот, как пишут нам громадяне Беларуси, у своих скаргах, я выдалил, але мне пришло без моей згоды, это есть Давайте мы проверим эти скарги, кем они написаны. Они написаны, скорее всего, сотрудниками КГБ. Вы проверяли реальность этих скарг? Ну, что это действительно верифицированный человек, что он написал вам скаргу. Вы думаете, сейчас все спецслужбы работают именно по выдалению меня с выборов? Они все пишут вам под видом обычных громадян. Либо пишут... Шановная комісія, я лічу, що зараз ідзе дискредитація старшині виборчої комісії, і я пропоную спинити ось гэту пустую розмову, яка ні до чого не приведе, і оборонити нашу старшиню виборчої комісії, яка тільки що зачитала усі пункти, по яких ми сьогодні працювали відносно спису закону про порядок. У меня к старшине вопросов нет. У меня есть вот к вам вопрос. Я бы хотел от вас услышать ответы на эти вопросы. Вы ж юрист, как я понимаю, да? Давайте мы зробим так. Мы зараз закрываем гэтае пасяджэнне, тому что яно ператвараецца уже ў нейкі тэатр абсурду, потому что 3 гадзіны мы размаўляем аб тым, что чалавек не гатовы пачуць. Таму, калі ласка, закрываем пасяджэнне, і я бы хотела пачуць ўсё-таки резюме, потому что пакуль яно мне не зразумела. Спадар Александр, я прошу вас отключить свой микрофон. Ярослав. Уважаемые коллеги, распачалася такая размова, якую я таксама падтрымліваю, што трэба сканчаць. Я хочу адказаць спачатку спадару Азарову, потым вам, спадарыня старшыня. Спадар Азаров, я выдаліў чат-бот са свайго тэлеграм-канала. Я асабіста, і гэта зрабіў даўно, і атрымаў зараз адзінае ў гісторыі паведамленне ад вас, якое мы абмяркоўваем. Можете мяне верыфікаваць. У мяне ёсць магчымасць прадэманстраваць гэта на сваім тэлефоне зараз. Я даўно выдаліў чат-бот. Гэта першае. Па-другое, да вас, спадарыня старшыня. Я лічу, што мы сёння неправільна працэдурна паступаем. У дадзены момант спадар Азаров кажа нам, што ён просіць даць яму абгрунтаванне згодна з палажэннем аб выбарах і іншымі дакументамі аб тым, на якой падставе мы прымаем рашэнне. Ён запросіць у нас гэта ў пісьмовай форме, і так ці інакш мы дадзім адказ на гэтае пытанне. Я думаю, што трэба проста гэта разумець, да гэтага рыхтавацца. Якое рашэнне мы зараз не прынялі. Гэта 2. І трэцяе, я ўсё ж такі прапаную разглядаць гэтую сітуацыю так, што на наше агульнае меркаванне, я зараз лічу, што там мы все 6 думаем аднолькава. Спадар Азаров зрабіў, я скажу, юрыдычна і дыпламатычна нейтральна памылку, альбо некалькі памылак, наколькі фатальную, наколькі сур'ёзную. Гэта не наша справа судзіць, гэта памылка зробленая. І гэта памылка тычыцца яго адносінаў з падпісантамі чат-боту. І гэтыя падпісанты могуць рэагаваць на гэтую сітуацыю і на гэтую памылку. Напрыклад, калі
юрисдикция европейская, там подавать скарги там, у суд, згодна з правилами міжнароднымі еўрапейскімі GDPR, там, захаванне міжнародных дадзеных і так далей. Гэта права людзей, якое ніхто не забярэ. Але мы, як выбарчая камісія, павінны ставіцца да гэтай сітуацыі такім чынам, што весь спіс, які ўзначальвае Александр Азараў, павінен удзельнічаць далей у выбарах, і беларусы самастойна прымуць рашэнне аб тым, як ставіцца да гэтага ліста, галасаваць за яго ці не. Я не бачу падставу, каб мы здымалі яго на подставе там парушения бяспекі, бо я уже казаў, не хочу заходить на другое коло, что там пытанне бяспекі у нас сапраўды прыярытэт, але мы не можем забяспечыць бяспеку там у іншых устаўленне да іншых лідараў спісаў, напрыклад, альбо да нас саміх, тому что вы ведаеце, якія чыннікі небяспекі існуюць. Дзякую за тое, што далі гэта сказаць. Ярослав, я ўвогуле не разумею, куды можа паскардзіцца грамадзянін Беларусі, у які еўрапейскі суд, калі ён атрымаў у Беларусі гэты выдалены чат-бот, у цябе ёсць чат-бот і у мяне, і мы з табой, і ўсе тут шальцы ведаюць, што апошняя рассылка там была год таму. Хаця спадар Александр Азараў тут запэўнівае ўсіх, што ён робіць праз чат-бот рассылку. У нас усіх ёсць тэлефоны. І год таму мы атрымалі гэтую рассылку. Выбачайце, калі ласка, куды будуць жалавацца грамадзяне Беларусі? У спортлото. Алена, калі ласка. Я караценечка, калегі, я як і вы стамілася, я шчыра кажу, я сёння назіраю упершыню такую непавагу да выбарчай камісіі, і мне вельмі непрыемна, што калегі, з якімі я боку плеч-оплеч прапрацавала столькі часу, і я разумею, што гэта юрысты на сённяшні дзень адзіныя, хто самы кампетэнтны з'яўляецца ў пытаннях выбараў Беларусі ўвогуле. І я хацела бы яшчэ падкрэсліць, я сёння не хацела пераходзіць на асабістасці, прыватнасці, але не так даўно мы з калегамі абмяркоўвалі пытанне махлярства, якія намі былі пабачаныя. І я хацела бы зазначыць, што ваш спіс быў адным з тых, каго мы пабачылі і звярнулі на гэту увагу і папрасілі не давяраць тым рэчам, якія бачаць людзі. І я хацела бы зазначыць, я ўжо гэта казала сёння, ваш спіс аніяк не адрэагаваў і не панёс за гэта наўмыснае альбо ненаўмыснае дзеянне, ніякай адказнасці. Вы проста замаўчалі і зрабілі выгляд, што вас гэта не тычыцца. У адрозненні ад вас іншыя каманды, прынамсі, вот сёння мы бачылі Розу Турарбекаву, якая зацікаўлена ў тым, каб яе спіс быў максімальна ў бяспецы. Яна разам з намі шукала вось гэтыя шляхі, якія можна вырашыць палюбоўна, абсалютна, без абразаў скаргу, рэшту. Вельмі добра да яе стаўлюся. Вы сёння прадэманстравалі, спадар Александр Азараў, усю якасць вашай каманды з улікам папярэдніх нашых пасяджэнняў, дзе мы наўмысна рабілі вам заўвагі і прасілі адрэагаваць. Я скончыла, больш сёння каментараў не даю, дзякую. Зміцер, калі ласка. Я прапаную паставіць на галасаванне пытанне, каб перанесці на заўтра на 9 раніцы і разгледзець заўтра пытанне аб спісе закон і правапарадак і адпаведна даць спадару Азараву час, каб ён абмеркаваў з камандай далейшы свой удзел у гэтым спісе і прыняў адпаведнае рашэнне. Спадар Азараў, да вас просьба, калі ласка, паведамце нас загадзя, хаця б там за хвілін колькі? 30 там, да, ці 20, да. Еще раз, мне же сказали до 9 утра дать ответ, или что? Дима, Добра. прошу поведомить. Добра, адкладаем вырашэнне пытання аб спісе закона правапарадак до 9 раніцы, До до 9 завтра. раніцы. Усё, Алина, калі ласка. я за гэта... Да, я согласна. Я единственное хотела бы дополнить по поводу обжалования
в Европейский суд и так далее. Если стать на место белоруса, куда ему административный кодекс, который предусматривает ответственность за нарушение порядка проведения выборов в Беларуси, Польши, Литвы, куда? То есть нету механизма. Я понимаю, о чем говорит Ярослав постоянно, о том, что, возможно, мы залазим где-то там, не знаю, не на свою территорию, это лежит в другой плоскости, да. Но получается, нет механизма другого. То есть поступает запрос от общества, а общество не обладает другим механизмом, чтобы воспользоваться защитой, и отправляет нам в комиссию эти жалобы. И то есть и получается, что в этой ситуации мы должны сказать: нет, это не наша компетенция, а куда отправляете жалобы? То есть эта ситуация просто очень сильно неординарная. То есть да, возможно, комиссия это не в классическом понимании компетенция комиссии, да, но у граждан, чьи права нарушены, у них нету другого механизма, куда можно обратиться. Вот я просто пытаюсь донести вот эту свою мысль. Грамадзяне Вопрос. звярнуліся да нас. Вось грамадзяне, гэтыя грамадзяне, я вам скажу, мы не атрымлівалі такой колькасці скаргаў, колькі мы атрымалі цягам сённяшняга дня ад грамадзян беларусы, якія патрабуюць, якія выказваюць свае меркаванні і якія пішуць нам, калі ласачка, вось тое парушана, тое парушана. Вось яны да нас звярнуліся. Я хочу гэта ўлічваць. Я скончваю гэтае пасяджэнне таксама на тым, што мы заўтра да 9 раніцы чакаем ад гаспадара Александра Азарова альбо яго нейкае ўласнае рашэнне, альбо заўтра 9 раніцы мы прымаем рашэнне у працоўным парадку, аб чым вас, гаспадар Азараў, як пакуль яшчэ дзеючага лідара спісу закону правапарадак, мы вам паведаем праз нашу пошту. Усім дякую. Да. Хорошо. И госпожа Елена публично обвинила мою команду публично в махлярстве, то есть в совершении преступлений. Мою команду. Я не обвинуватила, я сказала наумысно, не наумысно. Махлярство прозвучало слово в отношении моей команды. Мы не ведаем, гэтае махлярство адбылося наўмысна альбо не наўмысна. Я гэта агучила. Да, вы дискредитируете 20 человек из моей команды. Обвиняете в том, в чем они невиновны. Гаспадар Азаров, вы только что меня обвинуватели у тым, чего я не робила. Тому я попрошу про дискредитацию зараз не згадывать. Все, усім дзякуй вялікі. Дзякуй, гаспадар Александр, што вы прыйшлі на гэта пасяджэнне, што яно не адбылося без вас. Это вельмі важны чыннік, як я лічу. Дзякуй усім калегам. І рашэнне ўжо было агучана і палягае на ў тым, што рашэнне канчатковае адкладзена заўтра да 9 раніцы. Калі ласка, усім дзякуй, жыве Беларусь. Дзякуй, да пабачэння. Жыве вечна. Жыве вечна.